Сьогодні в нашій залі ми протягуємо шераг зустріч під назвою «Кава з істориком». І сьогодні знову у нас на зустрічі історик Андрій Радаман. І тема «Статут ВКЛ 1588 року». Вітаємо господаря Андрія і починаємо нашу зустрічу. Вітаю, шановне господарство, вітаю колег, які в суботу вирішили мене послухати. Ну і починається, як завжди, треба з ситуації. Чому я тут і, вогуле, чому така тема, і яким чином така тема була сформульована, це, справді, зв'язано, власне, в тим ліку і з моєю історією. Колись я був студентом таким вельми вострим, любив задавати питання викладчикам. Є викладчики, які це люблять, є викладчики, які це не вельми люблять. Ось мені пошанцевало на добрих викладчиків. У мене юридичні дисципліни, які викладала Леокадія Миколаївна Молчацька. Вона, ввогуле, вельми рідко викладала, а працювала в Інституті філософії і права. І вона була у мене одною з двох, власне кажучи, керівників дипломної роботи. І пропонувала тему диплома, зв'язану з таким порівнянням процесу випрацовки законодавчих норм, якраз у період, коли розпрацьовувався статут Великого князства Литовського, з тим, як це робилося в Республіці Білорусь у період, коли Білорусь тільки здобувала свою незалежність. Мається на увазі 90, 91, 92 год. І ось у 92 годі я вельми серйозно взявся за, власне кажучи, за статут Великого князства Литовського, почав читати все запор. Книжок було не шмат, насамреч. Ось, перечитав все, що написала Таїсія Івановна Довнар, там, Єзеп Олександрович Шейхо, святой пам'яті. Ну і на некім етапі підрихтовки ось цієї дипломної роботи мені в руки потрапила ось ця книжка. В 2 томах, реально 3 книгах Івана Івановича Лапо. Я тоді не уявляв, як виглядає цей професор. Фотоздимок був знайдений потім, дякуючи Дуб'євій, раз 10-годді після того, як я зацікавився тим, хто такий Іван Іванович Лапо. Ну і, коротше, прочитавши цю книжку, я усвідомив, чим я хочу займатися. Я вельми хотів написати наукову роботу, у якій би здолів замістити ті лакуни, які відсутнічали у монографії Івана Івановича. Я хотів знайти ті Соймікові інструкції, ті Соймікові ухвали, які, власне кажучи, показували б, як шляхта Великого князства Литовського в 70-ті і першій половині 80-х років розважала над тим, що таке право і що таке закон. Я, ввогуле, раю цю книжку почитати. Єдине, що вона тяжко доступна, ще у PDF в сеті нема. Але я сьогодні буду вам рекомендувати інші тексти для читання, які важливі. Потім, вже після того, як я вчився в аспірантурі і перевівся на заочну форму навчання, почав працювати, викладати з історії держави і права в Академії Міністерства внутрішніх справ, мене Геннадій Миколаївич Саганович познайомив з Анджеєм Закшевським, директором Інституту історії права Варшавського університету, вибітним польським істориком права. А Закшевський мене, в свою чергу, познайомив з своїм наставником Юлієшем Бардахом. І ще пізніше, у 2002 році, я мав можливість вельми довго роздумувати у часі розмови над тим, що є право. Великого князства Литовського разом ще з одним вибітним польським колегам, це Станіслав Плаза, на той час загадчик кафедри історії права Польщі Ягелонського університету. Ось це такі попередні вводини, щоб показати вам, що любая думка, вона народжається у діалогу, коли ти зустрічаєшся з колегами, обговорюєш некоторые важные, насамрэч, речі, маєш можливість знайти документи. Ось так само вельми плённымі були спрэчкі і розмови со святой памяти профессором Генриком Люлевичем на этот конт. А з молодых, хто читає по-польську з вас, я вельми раю ще текст моего коллеги Адама Манюшки,
так само сённяшні дзень ужо выкладчыка Варшаўскага універсітэта, юрыдычнага факультэта. Трэці статут і пробы кадыфікацыі права каронна ў часы панавання Жыгімонта III. Вось гэта публікацыя, яна дапаўняе тое, што я буду гаварыць сёння пра права Великага княства Літоўскага. Як пісаў якраз у сваёй манаграфіі Іван Іванович Лапа, у шэрагу 3 статутаў Великага княства Літоўскага менавіта статут 66 года меў цэнтральнае месца. Паколькі ён перапрацаваў асноўныя законы дзяржавы 1529 года і перадаў іх 3 статут. Ідэя менавіта шляхецкага народа, яго на той час, безумоўна, саслоўнай дзяржавы, якая атрымала развіццё ў асноўных законах статута 66 года, была беражліва перанесена ў 3. І вось менавіта ў гэтыя дзесяцігоддзі выпрацоўкі канцэпцыі 2 статута і працы над канцэпцыяй 3 статута баярства і зямянства Великага княства Літоўскага з класа военноабавязаных землеўладальнікаў ператварыліся сапраўды ў прывілеяваны стан саслоўя, народ шляхту, які па сутнасці быў суверэнам і трымаў у сваіх руках лёс дзяржавы. Утвараючы шляхецкія карпорацыі па паветах, адпаведна Великага княства Літоўскага, шляхта атрымала паступова і права законодаўчай ініцыятывы і права, уласна кажучы, прымаць удзел у заканадаўчай дзейнасці, што раней было абмежавана толькі колам манарха і радных паноў Великага княства Літоўскага. Так вось, менавіта рашэнні, якія былі прынятыя у перыяд апошніх гадоў панавання Жыгімонта Старога і ў часы панавання Жыгімонта Аўгуста прадвызначылі на стагоддзе лёс дзяржавы. Просьба аб выпраўленні першага статута была ўнесена станамі Великага княства Літоўскага яшчэ ў 1544 годзе. Станы прасілі тады аб паправенні, ці, власна кажучы, удасканаленні статута 1529 года, але у час, калі ішла выпрацоўка канцэпцыі 2 кадыфікацыі, шмат што змянілася ў свядомасці самой шляхты. Безумоўна, ўжо на берасцейскім сойме, пасля таго, як вось гэтая камісія, утвораная ў 1551 годзе для выпрацоўкі канцэпцыі 2 статута, скончыла сваю працу. А хто ўваходзіў у гэтую камісію? Мы ведаем прозвішчы гэтых людзей. Гэта Ян Дамановскі, біскуп Жамойцы, Станіслав Габрэлавіч Наркускі, Павел Каспарович Астравіцкі, доктар права і віленскі войт, мэр сталіцы, Агусцін Ратундус Мілецкі, Марцін Валатковіч, адпаведна, выбітны дзеяч, жыў у Менску. Яны прадстаўлялі, уласна кажучы, так званы закон рымскі. В асноўным гэта былі католікі, але, безумоўна, сярод іх былі ўжо і пратэстанты. Якось лічыцца, што Марцін Валатковіч у час выпрацоўкі гэтага статута быў прыхільнікам рэфармацыі. Ад людзей веры грэчаскай найверагодней адным з прадстаўнікоў гэтай камісіі быў Богдан Сяліцкі, Харужа Мсціслаўскі. Дарадцай усіх удзельнікаў камісіі па юрыдычных пытаннях быў выбітны гішпанскі юрыст Педро Руіс де Мороз, ён жа Пётр Аізій. Паводле найноўшых даследаванняў Марка Ферэнца ён не ўваходзіў непасрэдна ў склад камісіі, але кансультаваў усіх сяброў камісіі. І як высветліў прафесор Юліуш Бардах, статут 1566 года рыхтаваўся паралельна на 2 мовах, на лацінскай і, уласна, на мове русінаў, так званай мове рускай, якую мы, безумоўна, лічым старабеларускай, украінцы стараўкраінскай. У адрозненне ад сваёй мовы, мову жыхароў Великага княства Маскоўскага нашыя продкі называлі маскоўскай. Уздымалася справа паправы статута на Віленскім сойме 59 года. Папярэдняе знакамленне з праектам адбылося толькі на сойме 61 года. Падзеі вайны інфлянскай яны запавольвалі працу, і у чэрвені 63 года на чарговым вальным сойме амаль цалкам падрыхтаваны праект 2 статута не быў вынесены на абмеркаванне ў сувязі з неабходнасцю арганізацыі абароны дзяржавы. Разам з тым манарх паабяцаў склікаць сойм для разгляду праекта статута праз 20 тыдняў пасля роспуску войска. І былі прынятыя яшчэ шэраг важных заканадаўчых актаў, якія ідэалагічна, па сутнасці, падрыхтавалі прыняцце той менавіта канцэпцыі 2 статута, якая
была основой для выпрацоўкі трэця. На сойме 63 года былі канчаткова ўраўнаваны ў правах усе хрысціяне, католікі, праваслаўныя і пратэстанты. Знакаміты віленскі прывілей 63 года, прыгожа аздоблены, вы бачыце, ён захоўваўся доўгі час у архіве Мікалая Радзівіла Чорна. Прымалі ўдзел у працоўцы гэтага тэкста, безумоўна, найважнейшыя дзеячы палітычныя таго часу. Это Астафій Богданович Валовіч, гэта і Григорий Александрович Хаткевич, это Ян Геранімович Хаткевич, про якога мы ўжо шмат ведаем, дзякуючы якраз публікацыям Янушкевіча і Люлевіча. І пазней, адпаведна, ў 1564 годзе выдаецца бельскі прывілей, які ўводзіць агульнашляхецкія выбарныя земскія павятовыя суды. Шэрагу прычын не адбылося ўвесці ў дзеянне статут, як планавалася з дня Святого Марца на 12 лістапада 64 года, але некаторыя нормы пачалі сваё дзеянне. Гэта дазволіла ўжо у красавіку 1565 года ў некаторыя паветы Вялікага княства Літоўска прызначыць склад земскіх судоў, як вось у Наваградку, у Берасці ці ў Слонімі. Адпаведна, Мікалай Янович Радзівіл-Чорны, які на той час быў найважнейшым дзяржаўным дзеячом Вялікага княства Літоўска, спалучаў у сваіх руках пасады маршалка найвышэйшага Літоўска, канцлера і ваяводы Віленска, прыхіліўся да і наступна этапа рэфармавання дзяржаўнага ладу. Справа выпраўлення праекта статута ўздымаецца на Менскім вайсковым з'ездзе ў лістападзе-снежні 64 года, на Трабскім з'ездзе, на Пётраўскім сойме 65 года. Зацвярджаецца асноўная частка новага статута, але яшчэ не яго канчатковы варыянт. І насуперак памкненням віленскага войта Аўгусціна Ратундуса правесці на віленскім сойме 65-66 года, так званым вялікім сойме, у якасці адзін афіцыйна тэкста статута лацінскі варыянт, як ён меркаваў, гэта было сапраўды ідэальна, ён лічыў дасканалым той тэкст, які складаў і які рэдагаваў менавіта як адшольнік той часткі камісіі, якая выпрацоўвала лацінскі тэкст. Але сярод пратэстантаў і праваслаўных, якія ўваходзілі ў склад соймавай па сутнасці большасці, было адзінадумнае такое ўяўленне, што ў якасці адзінага афіцыйнага тэксту трэба зацвярджаць толькі старабеларускі тэкст, што і было зроблена на сойме віленскім. Вялікі князь Гімон Тагус даў згоду і навядзення ў дзеяння з 26 студзеня 66 года большасці раздзелаў падрыхтаванага праекта статута, а таксама на, уласна кажучы, тое, каб у Вялікім княстве Літоўскім пачалі дзейнічаць перадсоймавыя соймікі як органы, уласна кажучы, дзякуючы якім шляхта магла абмяркоўваць любыя палітычныя пытанні, выносіць заканадаўчыя ініцыятывы на разгляд вальнага сойма Вялікага княства Літоўскага. І па сутнасці соймікі становяцца такім ж інстытутам, дзякуючы якому рэгіянальныя шляхецкія карпорацыі былі здольныя прымаць палітычныя рашэнні. Вось арыгінал гэтага дакумента, ён захоўваецца тут у Варшаве, у архіве Глувным акт даўных ці галоўным архіве старажытных актаў. Я ў свой час гэты дакумент апублікаваў у 2005 годзе. Вы можаце таксама азнаёміцца з яго зместам у вольным доступе на маёй старонцы акадэміі ЭДУ. Гэта публікацыя 2005 года у беларускім гістарычным аглядзе. У сувязі з новымі патрабаваннямі шляхты, у тым ліку аб утварэнні асобных падкаморскіх судоў, на што быў дадзены станоўчы адказ Вялікага князя, неабходна было прывесці тэкст статута ў адпаведнасці з прынятымі апошні момант рашэннямі. І гэта стала прычынай таго, што прывілей на ўвядзенне дзеяння статута 66 года датаваны не 26 студзеня, а 1 сакавіка 1566 года. І вось ужо на берасцейскім сойме сапраўды былі прынятыя вельмі важныя змены, у тым ліку праўкі ў 3 раздзел, якімі істотна змянялася становішча заканадаўства пра раздачу двароў і староста ўтрымання чужаземцам загранічнікам. Палітычная эліта і прадстаўнікі шляхецтва пагадзіліся з неабходнасцю прыцягнення на вайсковую службу у умовах якраз складаных вядзення інфлянскай вайны польскіх вайскоўцаў шляхам раздачы са згоды сойма аселасцяў вечных і дачасных.
І кампенсацыю за гэта шляхта выйграла для сябе надзвычай важную папраўку першых артыкулаў 7 раздзела, якія давалі шляхце права вольна распараджэння сваёй нерухомасцю, чаго раней не было. Гэта сапраўды, як некаторыя там нашыя гісторыкі права марксісты пішуць, буржуазны прынцып распараджэння, так сказаць, уласнасцю і так далей. Шляхта сапраўды магла з гэтага часу вольна перадаваць у спадчыну, прадаваць сваю нерухомасць. Раней былі жорсткія абмежаванні. Адпаведна, вельмі значныя змены былі ўнесены на градзянскім сойме 66-67 года. Шляхта прасіла манарха месца ўраднікам земскім павятовым, якія маюць засядаць на сойміках, азнайміць і ў статут упісаць. У выніку былі распрацаваныя важныя змены і дапаўненні ў статут, якія прадугледжвалі, напрыклад, чарговасць месцаў і парадак выказванняў на сойміках. Это значыць, была ўстаноўлена соймікавая іерархія. У частцы 2 і 3 уступнага артыкула соймавай пастановы упершыню былі урэгуляваны іншыя аспекты арганізацыі соймікаў, у тым ліку была вызначана законная працягласць соймікавых пасяджэнняў у 3 дні. Між іншым, лідары шляхты імкнуліся, каб радныя паны і павятовыя ўраднікі прысутнічалі на соймікавых пасяджэнняў, таму устанаўлівалася матэрыяльная адказнасць ураднікаў за адсутнасць на сойміку без, уласна кажучы, станоўчай прычыны у выглядзе штрафаў па меры 5 коп грошаў літоўскіх, гэта каля 300 грошаў для сенатараў, і 2 коп ці 120 грошай для земскіх ураднікаў, што было вельмі вялікай сумай. Адпаведна, пазней таксама некаторыя змены ў статут уносіліся, але ўсё гэта былі дапаўненні не вельмі значныя. Напрыклад, на градзянскім сойме 68 года з патрабаваннем аб змяненні асобных пастаноў выступілі татары і габрэі, якія настойвалі на адмене абмежаваннях, прадугледжаных у адносінах іх нормамі 2 статута. Абмяркоўваліся таксама 20, 69 артыкулы 4 раздзела пра судовую сістэму, 5 артыкул 12 раздзела. Адпаведна, святары праваслаўнай царквы патрабавалі ўнясення ў статут правіла аб тых, хто прапусціў тэрміны ўступлення ў епіскапства, ігуменства, папоўства, што і было выканана. Лідары шляхты паставілі на гэтым сойме пытанне аб увядзенні матэрыяльнай адказнасці ў памеры 30 літоўскіх грошаў ці 1 таляра з каняк у службе стаіці павінна для тых шляхціцаў, якія не прыязджалі на соймікі. Аднак манарх не падтрымаў гэту ідэю, пацвердзіўшы пастанову ранейшую, што ніхто не можа, уласна кажучы, выносіць пратэстацыі супраць рашэння тых соймікаў, на якіх людзі адсутнічалі. І тут мы бачым таксама імкненне лідараў павятовага шляхецтва актывізаваць працу людзей, свайго суседзяў, каб яны хаця б пад пагрозай матэрыяльнай адказнасці прымалі ўдзел у абмеркаванні палітычных пытанняў. Ведаеце, не ўсе людзі любяць удзельнічаць у абмеркаванні не толькі палітычных пытанняў, але нават пытанняў, як жыць у сваім кааператыве, як там лесвіцы, каб былі чысты. Але чым раней мы навучымся гэта рабіць, тым лепш. Так вось, калі мы гаворым пра канцэпцыю 3 статута, то яна ўзнікае ў сувязі з тым, што была заключана па сутнасці Люблінская унія. Раней яшчэ вось на тым жа градзянскім сойме 68 года ствараецца спецыяльная камісія не проста для выпраўлення статута, а менавіта для падрыхтоўкі канчатковай рэдакцыі 2 статута, які яшчэ не быў апублікаваны. Ён функцыянаваў у рукапісных спісах. І адпаведна ў гэтую камісію ад паноў рады быў уключаны Валер'ян Пратасовіч Сушкоўскі, біскуп Віленскі, і 3 прадстаўнікі свецкай часткі панаўрадных, гэта пан Юрый Васильевич Тышкевич, воевода Берасцейскі, Мальхер Шемет, кашталян Жамойцы, і пан Ян Гайка, кашталян Берасцейскі. На жаль, тут цяжка ўбачыць на гэтым экране, але тыя, хто нас будзе глядзець у стрыме, убачыць партрэт Валер'яна Пратасовіча Сушкоўска, яго пячатку, партрэт берасцейскага воеводы Тышкевіча, яго пячатку, і адпаведна пячаткі Гайкі і Шемета, якія былі прывешчаны да акта Люблінскай уніі. Ад рыцарскага кола мне ўдалося ўстанавіць таксама у
у пачатку 2000-х гадоў. Склад гэтай камісіі ўваходзіла 6 чалавек: Лукаш Свірскі, маршалак, Ян Баляславіч Свірскі, маршалак, Павел Каспарович Астравіцкі, маршалак гаспадарскі, Ян Доўгер, таксама маршалак гаспадарскі, Разм Доўгер, суддзя земскі троцкі, і Марцін Владкович, земскі менскі пісар, пазней земскі менскі суддзя. Насуперак першапачатковым планам другі статут не быў надрукаваны за час свайго дзеяння, распаўсюджваўся ў рукапісных спісах. Да нашых дзён па падліках Вітаўта Раўдалюнаса дайшло 58 спісаў статута, з іх 13 на старабеларускай мове, 40 на польскай і 5 на лацінскай. Вось гэты тэкст я трымаў у руках, это найлепшы захаваўшыся тэкст статута другога, які менавіта ўжываўся ў судзе, гэта даказана і Раўдалюнасам, і Алдонай Васіляўскіня. Ён захоўваецца ў бібліятэцы Польскай акадэміі навук у Курніку, рукапіс 818, калі хто зацікавіцца, магу даць, чытайце. У меня ёсць, так сказаць, фотаздымкі кожнай старонкі. Ёсць таксама вельмі цікавы старабеларускі тэкст статута у Львове, у бібліятэцы імя Стэфаніка Васіля, акадэміі навук Украіны. Таксама копія гэтага статута ў нас ёсць у распараджэнні. Таксама асабіста я трымаў у руках чудаўскі спіс у Маскве, які захоўваецца ў дзяржаўным гістарычным музеі Масквы, і гэтак далей. Дзеля чаго мне трэба было вывучаць гэтыя рукапісы? Дзеля таго, што ў гэтыя тэксты статута ўносіліся не толькі самі статутныя нормы, але і ухвалы ранейшых соймаў. І я хацеў параўнаць, уласна кажучы, наколькі поўна захаваліся гэтыя заканадаўчыя акты, і каб можна было сапраўды вызначыць, чым яны адрозніваюцца ад тых публікацый, якія мы ведаем. У тым ліку мяне найбольш цікавіла якраз заканадаўства пра соймікі, пра соймы і так далей. Значыць, у 1576 годзе толькі, пасля выбрання на прастол Стэфана Баторыя, які не ведаў ні польскай, ні старабеларускай мовы, але выдатна валодаў лацінскай, віленскі войт Агусцін Ратундус прадставіў манарху лацінскі тэкст статута 1966 года як пераклад афіцыйна так звана руская тэкста кадыфікацыя ВКЛ. І вось таму захаваліся ў тым ліку лацінскія версіі статута 1966 года. Адзін з іх захоўваецца таксама ў бібліятэцы Акадэміі навук у Курніку. Алдона Владзіслава Паядаіта Васіляўская апублікавала па-ўкраінску тэкст сваёй дысертацыі, прысвечанай менавіта кірылічным спісам другога статута. Часцей за ўсё рукапісныя кнігі статута уносіліся не толькі пастановы, уласна кажучы, тых соймаў, якія папярэднічалі Віленскаму вялікаму вальнаму сойму, але уносіліся некаторыя тэксты заканадаўчых актаў, прынятых на галоўных з'ездах Вялікага княства Літоўскага ўжо пасля ухвалення другога статута. У тым ліку, напрыклад, акты галоўных з'ездаў часоў без каралевы. Некаторыя рукапісы другога статута загінулі ў час Другой сусветнай вайны ў бібліятэцы Красінскіх. У свой час прафесор Люлевіч нам казаў, што напісаў бы сваю хабілітацыйную працу значна хутчэй, калі б гэтыя тэксты дайшлі да нашых дзён. А так прыйшлося іх вылаўліваць па сутнасці па рэштках, па ўсіх бібліятэках і архівах цэнтральнай, усходняй і заходняй Еўропы. Статут 1566 года з выняткамі часто называецца валынскім. Пасля далучэння Валыні, Падолля і Кіеўскага ваяводства да Польшчы перад самой Люблінскай уніяй, там захаваўся менавіта гэты статут, тады як у Вялікім княстве Літоўскім з 1589 года да юрэ дзейнічаў статут 3 1588 года. Ну і таксама пазней, калі захочаце, паглядзіце прэзентацыю і пабачыце, якія ёсць працы, прысвечаныя другому статуту 1966 года і хто рыхтаваў гэтае выданне. Часцей за ўсё ў Беларусі карыстаюцца апошнім выданнем 2003 года, падрыхтаваным ЮХО, Сатоліным і ЮХО. На жаль, гэтае выданне, я б сказаў, не вельмі зручнае для студэнтаў і абсалютна не вартае для ўжывання навукоўцамі, бо па сутнасці перадрукавалі тэкст 19 стагоддзя, спіс Васіля Усовіча, не вельмі папраўны, і не ўлічылі, канешне, навуковую літаратуру, якая выйшла за апошнія гады не толькі у Беларусі, але, канешне, і ў суседзяў.
Ну і калі мы гаворым пра то, як жа выпрацоўваецца канцэпцыя трэцяга статута, у сувязі з чым? Да, безумоўна, у сувязі з тым, што заключаецца Люблінская унія. І палякі патрабавалі кардынальна перагляду законаў, якія, можна сказаць так, дыскрэдытавалі палякаў у Вялікім княстве Літоўскім, не давалі ім тут рабіць кар'еры і набываць зямельную маёмасць у тым аб'ёме, якім бы ім хацелася. І, безумоўна, яны хацелі не толькі праз шлюб станавіцца індыгенатамі ў Вялікім княстве Літоўскім, хацелі, каб палякі мелі тыя ж самыя правы КЛ, што літвіны, ну і пагаджаліся ўзамен даць такія правы літвінам у Вялікім княстве Літоўскім. Але гэта не значыць, што ў іх все атрымалася. Адпаведна, на сойме 69 года склад камісіі вось той 68 года змяняецца трошкі. У склад камісію на дапамогу радным панам уключаюцца Аўгусцін Ратундус-Хмелевскі, ўжо вам вядомы, дасведчаны. Застаюцца ад паноў рады толькі Валер'ян Партасович-Сушкоўскі, Мальхер, Станіславіч Шэмет. І ад кожнага ваяводства, вы можете зноў жа на слайдзе бачыць, прозвішчы людзей, якія дэлегуюцца ў склад камісіі. Камісія была вельмі прадстаўнічая. Туды ўваходзяць як тэарэтыкі, якія мелі выбітную адукацыю заходнееўрапейскую, так і юрысты-практыкі. Людзі, якія мелі добры досвед, адпаведна, судовай дзейнасці, дзейнасці ў якасці соймавых паслоў, паборцаў падаткаў і ваенны досвед. Як мінімум два сябры статутнай камісіі 1551-1566 года, а менавіта Астравіцкі і Валатковіч удзельнічалі і ў выпрацоўцы канчатковага тэкста другого статута і, адпаведна, пачалі займацца выпрацоўкай канцэпцыі трэцяга статута. Мы можам адзначыць, што, безумоўна, погляды палякаў, якія імкнуліся і патрабавалі ад палітычнай эліты, каб статут польскі ласка перад сабой узялі, як мага бліжэй законы літоўскія з ім узгаднілі, каб ва ўсіх ужо дзяржавах нашых, як у адной рэчы паспалітай, аднолькавы парадак адпраўлення правасуддзя, юстыцыя, гэта значыць справядлівасць, мог быць для людзей арганізаваны. І вось, па сутнасці, палякі ад гэтай камісіі чакалі вось гэтага, ад той камісіі, якую я вам назваў, так? Але гэта не значыць, што гэтая камісія менавіта гэтым займалася. Яны, па сутнасці, пачалі ўдасканальваць, глядзець, вось як распрацаваны не так даўно другі статут дзейнічае, што там не працуе, што сапраўды не вельмі удала. Ну, напрыклад, другі статут прадугледжваў удзел паспалітае рушэння, па сутнасці такой шляхецкай міліцыі ўнутраных войскаў, так? Для правядзення выканання выракаў судоў. Калі чалавек, будзем казаць, не вельмі хацеў выконваць заканадаўства, не хацеў выконваць судовыя пастановы, то часам у яго была зброя, яго мог быць, напрыклад, замак, і ён мог астравіцца. Замак быў такі. І там спрэчка ішла паміж гарнастаямі і жонкай удавой іх брата. І ў выніку дзве вайсковыя аперацыі. Адна слонімска павета, другая вайсковая аперацыя адразу ўжо ўсіх паветаў Наварацкае воеводства не прынесла ніякага плёну. У сэнсе таго, што замак яны так і не ўзялі. І вось тады нашыя продкі падумалі і вырашылі, і потым гэта было ўнесена ў заканадаўства ўжо ў 78 годзе замацавана ў трэцім статуце. А навошта прыцягваць такія сілы, калі можна проста такога чалавека, які не хоча выконваць пастанову суда, ставіць па-за законам, вяшчаючы яго банітам. І гэта значыць, што чалавек не меў правовай абароны. Гэта значыць, што ён, прабачце, мог быць любім, забіты, беспакараным. Ну, канешне, у Вялікім княстве Літоўскім, напэўна, з'явіўся інстытут такіх паляўнічых за галавамі, так? Між іншым, пра яго нам амаль нічога не вядома, дакументы пакуль мне ў рукі не трапляліся, але тое, што гэты інстытут дзейнічаў, відавочна, гэта бачна потому, як парушальнікі права сядзелі ніжэй вады, цішэй травы, калі атрымлівалі сапраўды вырак пра баніцу. Як яны адразу падхопліваліся, беглі да караля, каб атрымаць глейт, ахоўны ліст, не дай Божа, завіюць беспакараных.
Насамрэч, у мяне таксама ў 2 ці ўжо 3 артыкулах ёсць згадкі пра тое, што якраз вось такая правая норма яна дзейнічала. І сапраўды, як дакладна адзначыў яшчэ ў першай палове 20-го стагоддзя прафесор Лаппа у рэдагаванні, удасканальванні другога статуту, падрыхтоўцы на гэтай аснове трэцяга з самага пачатку пачалі актыўна ўдзельнічаць шараговыя шляхціцы з усіх паветаў Вялікага княства Літоўскага. Гэта супярэчыць думцы Юхо, што такі тэкст мог бы выпрацаваны толькі вузкім колам спецыялістаў, юрыстаў, адмыслоўцаў. А ўсе дакументы, якія ўсё ж захаваліся да нашых дзён, паказваюць, што было вельмі шырокае абмеркаванне праекта статута, і гэта абмеркаванне пачыналася ўжо з канца 60-х, пачатку 70-х гадоў. Я хацеў бы прывесці яшчэ одну цытату. Пацвярджэнне палітычнай актыўнасці шляхты мы знаходзім і ў пазнейшай ацэнцы арыстакрата, жамойцкага старасты, найвышэйшага маршалка Вялікага княства Літоўскага, віленскага кашталяна Яна Геранімавіча Хаткевіча, які 21 жніўня 1574 года скардзіўся у прыватным лісце Станіславу Карпоўскаму, што ў Вялікім княстве Літоўскім шырыцца вольнасць, верх бярэ шляхта і яе грамадскае меркаванне. Яшчэ ў інструкцыі паслам на Сойм 1570 года шляхта віленскага павета указвала, што апісаныя ў статуце правы і прывілеі неабходна пакінуць у сваёй моцы, а паколькі нашыя прывілеі яшчэ не ўсе ў статут упісаныя, прасіць манарха, караля яго міласць, каб яны былі ўпісаныя, а статут надрукаваць. У той жа час праца над кадыфікацыяй ішла вельмі няспешна, як з-за рознагалоссяў паміж шляхтай і арыстакратай, так і у тым ліку з-за таго, што былі кардынальныя разыходжанні ў поглядах на генезіс і прыроду унійнага пагаднення паміж прадстаўнікамі кароны і Вялікага княства. Так падканцлер ВКЛ Астафей Валовіч пісаў Мікалаю Радзівілу: верагодна, з'езд камісіі для заслухоўвання справаздач паборцаў не зможа сабрацца да Дня Святога Яна. На гэты час яго каралеўская міласць даў указанне адкласці разгляд судовых спраў, аднак, верагодна, і надалей суды будуць адкладзены і будуць несціся, паколькі без вашых міласцяў, паноў рад, не спяшаецца наш літоўскі статут. Мы тут клапоцімся пра чужую выгоду, а пан канцлер каронны паненку пры жонцы сваёй ужо хавае. І, вядома, за мясам пёры ўзнясе. Так ліцвін з палякам статут параўноўваць. Адстаялі сваё выключнае права на карэктуру ўласнага статутнага заканадаўства прадстаўнікі Вялікага княства Літоўскага і на перамовах з кароннымі прадстаўнікамі і французскімі пасламі на лекцыйным сойме 73 года. Адпаведна, адзін з артыкулаў Генрыкавых утрымліваў такі змест. Таксама паны, усе рады, станы Вялікага княства Літоўскае, зямель Валынскай, Кіеўскай, Браслаўскай, якія судзяцца па законах літоўскіх, тым жа спосабам пастанавілі, што і да будучага сойма склікана на выпадак нашай каранацыі законы свае паправяць і звычай адпраўлення правасуддзя паміж сабой пастановяць на ўсім тым, на тым, што большая частка тых, якія правам літоўскім судзяцца, дадуць сваю згоду. Мы ж у час нашай каранацыі прысягнуць абавязаны будзем і на наступныя часы таксама законы свае суды адпраўляць ім заўжды будзе вольна. Такое, адпаведна, абяцанне дае Генрых Валуа ў генрыкавых артыкулах. 13 мая падпісаны акт, які паўтараў палажэнне акта Варшаўскай канфедэрацыі. У час перамоў, які вяліся 15-16 мая, 70-гадовы французскі дыпламат, біскуп Валанса, гасконін Жан де Манлюк, якога святы рымскі прастол лічыў еретыком, ухіляўся ад падпісання артыкулаў, але быў вымушаны іх падпісаць. 9 верасня ў Парыжы, як кароль-элект Генрых Валуа пагадзіўся таксама на падпісанне гэтых артыкулаў.
але пасля каранацыі адмовіўся прысягнуць, бо спасылаўся на рознагалоссі паміж сенатарамі, светскімі, духоўнымі, самім вялікім княствам літоўскім. Лапо меркаваў, што соймавая камісія перадала справу паправы павятовым соймікам прыкладна ў гэты час, і сапраўды, як высветліў у канцы 20-го стагоддзя польскі даследчык Генрых Люлевіч, пасля раптоўнага ад'езда Генрыха Валуа ў Францыю Віленскі дзяржаўны з'езд, які адбыўся ў лістападзе 1574 года, перадае справу выпраўлення статутаў паветы пад кантроль земскіх і гродскіх судоў. Люлевічу таксама належыць заслуга ў пацвярджэнні асноўнай гіпотэзы Лапо пра вырашальную ролю ў працы над праектам не статутнай камісіі, а ўсіх палітычна актыўных прадстаўнікоў шляхецкага народа Вялікага княства Літоўскага. Ну і вось далей, калі выбіраюць манархам Стэфана Баторыя, неаднаразова склікаюцца соймікі, якіх разглядаецца справа выпраўлення статута. Так адразу пасля заканчэння Торнскага сойма па паветах рассылаюцца універсалы ад імя манарха, якім прызначаюцца соймікі для разгляду праекта. Прадугледжвалася, што ў 1578 годзе праект будзе разгледжаны на галоўным з'ездзе Вялікага княства Літоўскага на Ваградку. На варшаўскім сойме, які засядаў у 1979 годзе разам з праектам спосаба праў трыбунальскіх, ці законы, які рэгламентаваў дзейнасць будучага трыбунала, былі прадстаўлены манарху і некаторыя паправы статута. А адзін з артыкулаў быў прадстаўлены яшчэ на каранацыйны сойм Генрыха Валуа. Так вось, як адзначае Закшэўскі, напрыклад, наватарскія правы ідэі мелі ў Вялікім княстве Літоўскім большы поспех, чым кароне. Менавіта таму у Лоску, які належаў Яну Кішку, і дзе я ўдзельнічаў у раскопках, у 1990 годзе быў выдадзены польскі пераклад выбітнай працы Анджэя Фрыч-Маджэўска «Рэпубліка Манданда». Безумоўна, рэакцыяй на абставіны, якія не дазволілі соймікам ўжо ў той час, у канцы 70-х гадоў, прыйсці да пэўных пагадненняў і вынесці узгоднены тэкст на абмеркаванне, была рэакцыя Астафія Валовіча ў лісце ад 11 сакавіка 1977 года, які ён адправіў канцлеру Мікалаю Радзівілу з Быдгашчы. Аднак міласцівы пан помні, што ні адна рэч, толькі статут наш літоўскі, можа прывесці нас пад іншыя, гэта значыць каронныя законы права адміністрацыю, чаго я, дай Божа, не дачакаюся, можа, хто больш маладзейшы. У імя Бога, міласцівы пане, выберыце вашай міласці для выпраўлення гэта наша нешчаслівая статута некалькі асобаў, бо людзям вельмі надакучылі гэтыя паездкі ў Польшу. Маецца на ўвазе, у той час не існавала яшчэ апеляцыйнага суда, і людзі былі вымушаны ездзіць на вялікая адлегласць у месца, дзе знаходзіўся манарх, каб, адпаведна, гэтыя справы разглядаліся ў апеляцыйнай інстанцыі. І 1 сакавіка толькі 81 года выдаецца ухвала судоў галоўных трыбунала ВКЛ. 8 сакавіка 81 года, у апошні дзень працы Варшаўскага вальнага сойма, які зацвердзіў канстытуцыі, якія прызнавалі карэктуру статута ўнутранай справы княства, пры умове, што яна не будзе супярэчыць спісам уніі, была дадзена згода на гатоўнасць зацвердзіць новы статут на бліжэйшым наступным сойме. Тут вельмі важна зразумець, што калі з'езд, прызначаны на 8 верасня 1981 года, не адбыўся, то рэальна мусіў заняцца праектам статута галоўны трыбунал, які быў створаны ў 1582 годзе на падставе закона 81 года. Ёсць разуменне таго, што ёсць дакументы, які сведчаць пра тое, што ўсё ж некаторыя дэпутаты для выпраўлення статута на гэтым этапе былі выбраны. Была згода на збор падатку па меры 2 грошаў з валокі аселай службы, 1 гроша з дыма на ўзнагароджанне дэпутатаў. У некаторых паветах гэты падатак сапраўды збіралі, але не заўжды збіралі хутка і не паўсюль сабралі ў дастатковай колькасці. Так, я ў свой час
знайшов документ, який підтверджує, що Слонімський поборца скардився, що порядок збору податка хоч і був визначений монархом, однак того побору bardzo мало з панов шляхти віддадено, одно 10 золотих, 4 копи, а інші не хочуть давати. Люлевич мяркуе, однак, што Віленскі з'езд не адбыўся ў 81-м, паколькі многіх паветах соймікі не абралі дэпутатаў. І вось у верасні 82-го года нейкі праект усё ж быў прадстаўлены на разгляд галоўнай перадсоймага сойміка Вулкавыску. Магчыма, ён быў разгледжаны раней суддзямі галоўнага трыбунала, які распачаў сваю дзейнасць 30 красавіка пад маршалкоўствам лідара ўсёй сярэдняй шляхты Вялікага княства Літоўска, на той час уже віцебская кашталяна Мальхера Жгімонтавіча Сноўска, па сутнасці лідара экзекуцыяністаў Вялікага княства Літоўска яшчэ на Люблінскім сойме 1569 года. На жаль, мы не маем звестак пра сутнасныя адрозненні вось гэтага праекта ад наступнага праекта 84 года і ад зацверджанага ўласна праекта 87 года. Вядома толькі, што ў пачатку 19 стагоддзя Ігнат Анацевіч перапісваў Вулкавыску настаўленне дэпутатам, абраным у склад статутнай камісіі аб унясенні правак, якія датаваліся менавіта 82 годам. Таму мы ведаем, што ў працэсе кадыфікацыі на той час прымалі ўдзел усе палітычна актыўныя шляхціцы, погляды якіх мы ведаем. І ведаем, чаго яны патрабавалі. І мы ведаем, якія, уласна кажучы, законапраекты сапраўды, каб яны былі прынятыя, у нас была б іншая дзяржава. У нас былі б, напрыклад, сталыя падаткі. Разумееце? І гэты законапраект пратэстанцкія лідары распрацавалі. Той жа Мальхер Сноўскі, той жа, прабачце, Андрей Іванович Вобрынскі, той жа Есіф Іванович Галаўня. Я магу зноў жа вельмі доўга пералічваць людзей, бо ведаю іх погляды, ведаю, якія потым падаткі ухваляліся на рэгіянальным узроўню на вагрыку. Ухвалялася якраз тое, што не было прынята на агульнанацыянальным узроўні. У мэтах завяршэння карэктуры быў запланаваны яшчэ адзін з'езд на 20 кастрычніка 83 года. З прычыны небяспекі ваеннага канфлікта з Турцыяй ён быў перанесены, і ўрэшце было вызначана сабрацца ў Вільні 23 студзеня 84 года. Дзякуй Богу, захавалася падрабязная на італьянскай мове рэляцыя папская нунцыя Баланеці 9 лютага 84 года з Вільні. І нунцый Баланеці піша, што ў пасяджэннях вось гэтага з'езда бралі ўдзел 15 сенатараў, усе пратэстанты. У Вільні прысутнічалі і біскупы рыма-каталіцкія, ВКЛ-католікі, але, як Баланеці піша, яны па пэўных прычынах адмовіліся на той час прыняць удзел у абмеркаванні. І каля 50 шляхецкіх паслоў, што даем нам прадстаўніку ад кожнага павета, плюс верагодна за ўсё былі прадстаўнікі яшчэ ад сталіцы, ад Вільні, таксама, які ўдзельнічалі ў абмеркаванні тых іншых палажэнняў статута. Паслы і сенатары, што важна, засядалі разам і займаліся выключна справай управлення статута. Значыць, ішло паартыкульнае па сутнасці абмеркавання праекта са студзеня па сакавік 1584 года. Ўжо пра гэта коротка пісалі Генрых Люлевіч і Лешак Кіневіч у сваёй манаграфіі, прысвечанай сенату за часы Баторыя. Вось гэтая таблічка, якая выведзена, паказвае, хто дакладна не быў на пасяджэннях гэтага з'езда. Напрыклад, Мікалай Крыштаф радзіў сыротка, католік, маршалак найвышэйшы Вялікага княства Літоўска. У той час у сваю пілігрымку паехаў на святую зямлю, знаходзіўся у гэтыя часы на выспе Крыт і на Корфу. Вось, мы ведаем дакладна, хто быў. Адпаведна, гэта віленскі ваявода Мікалай Юрыевич Радзівіл-Руды. Між іншым, ён літаральна праз месяц скончыць сваё жыццё. Быў, безумоўна, Астафей Богданович Валовіч, які прадстаўляў інтарэсы монарха на гэтым з'ездзе. Быў кашталян Трокскі Крыштаф Радзівіл-Перун. Дакладна прысутнічаў Ян Кішка, стараста Жамойцкі. Дакладна прысутнічаў Мікалай Мікалаевич Радзівіл, старэйшы брат Крыштаф Радзіла Перуна і сын Рудога, ваявода Наваградскі. Дакладна прысутнічаў Мальхер Жгімонтавіч Сноўскі, граўш, кашталян віцебскі, наваградскі шляхціц. І
Пра іншых, ну, верагодней за ўсё большасць былі, але вось каго не было на сённяшні дзень пакуль мы не ведаем, бо вось каля 15 сенатараў прысутнічалі. Дакладна ведаем, што былі прадстаўлены на гэтым з'ездзе прадстаўнікі двух паветаў, бо ёсць дакументы, якія сцвярджаюць, што ў Навагарадку і Ашмяне земскія суды былі адмененыя, бо суддзі паехалі на з'езд. І гэта значыць, Есіф Іванович Галаўня, Навагарадскі земскі суддзя быў на гэтым з'ездзе, і, адпаведна, Станіслаў Саковіч, Ашмянскі земскі суддзя, мог быць і Каспар Фёдорович Керсноўскі, Навагарадскі земскі падсудак. Ну, а тут я, так сказаць, падрыхтаваў для вас таксама партрэты тых людзей, якія, уласна кажучы, вырашалі лёс дзяржавы, калі распрацоўвалі ось тую канчатковую версію, амаль канчатковую версію статута ў 1984 годзе. Так выглядаў Мікалай Радзівіл Руды, гэта ось малюнак 17 стагоддзя, верагодна з ранейшых малюнкаў. Гэта захаваўшыся ў бібліятэцы Варшаўскага універсітэта адзіны нам вядомы малюнак Астафія Богдановича Валовіча, які верагодней за ўсё датуецца 20-30 гадамі 17 стагоддзя. Зараз Наталя Станкевич рыхтуе навуковы тэкст, прысвечаны гэтаму малюнку. Ну і вось так уявіў сабе Астафія Богдановича Валовіча наш сябар Зміцер Шапавалаў, беларускі мастак. Тут некалькі тыдняў таму была выстава яго прадстаўлена. Ну, так выглядаў Мікалай Руды, адпаведна, прабачце, Мікалаевіч Радзівіл, сын Рудога, і ягоны брат Крыштаф Пярун у выяўленні мастакоў 17 стагоддзя. Акт пастановы гэта Віленскага з'езда захаваўся ў кнігах Дзяржаўнай канцылярыі, метрыкі ВКЛ, апублікаваны двойчы у дадатку да манаграфіі Івана Івановича Лапо, Великае княжество Літоўскае. Эта кніжка ёсць у PDF, я спасылку дам. І я вельмі раю вам пачытаць вось некалькі сторонак, так, тых артыкулаў, якія не былі ўзгодненыя на гэтым з'ездзе, былі зноў перададзены ў паветы на разгляд соймікаў, і большасць соймікаў, ну, будзем казаць, не падтрымала кардынальную рэформу дзяржаўнага ладу, у тым ліку вядзення сталых падаткаў. У тым ліку вядзення падаткаў на утрыманне, так сказаць, мясцовых земскіх судоў. І потым это ўсё вырашалася ўжо на ўзроўні рэгіёнаў. У пэўных рэгіёнаў вырашалася хутка і добра, а ў пэўных не. Таму Стэфан Баторый выдае універсал, якім абяцае зацвердзіць тэкст статута на бліжэйшым сойме. Дапрацаваны праект, які пасля таго, як былі ўрэгуляваны спрэчкі паміж духоўнымі і свецкімі прадстаўнікамі палітычнай эліты на галоўным сойміку Ваўкавыску ў снежні 1984 года, былі паправлены 9 артыкул 2 раздзела, артыкулы 31, 34, 3 раздзела. Яны датычыліся ў тым ліку спрэчак паміж свецкімі асобамі і духоўнымі асобамі, рэгулявалі дзейнасць рымскіх вось гэтых езуіцкіх калегіумаў. І як адзначае Володзя Падалінскі, галоўны соймік працягваў сваю працу до 24 снежня 1984 года, і вось гэтыя кансультацыі дазволілі зняць супярэчнасці паміж рыма-каталіцкай царквой і свецкімі сенатарамі, пераважна пратэстанцка светапогляду і канфесійнай прыналежнасці. Далей, па сутнасці, до конца 1984 года ўжо была скончана праца над праектам трэцяга статута. Люлевіч не заўважыў згадку ў дыярышы сойма 1985 года пра тое, што літвіны ўсё ж спрабавалі гэты статут зацвердзіць. На гэта звярнуў увагу зноў жа Владзімір Падалінскі. Все міністры, адпаведна, былі ВКЛ на гэтым сойме, і за 2 дні да заканчэння сойма земскія паслы прынеслі статут, аб якім, каб быў зацверджаны, прасілі. Пасяджэнне зацягнулася да 3 гадзіны ночы. Пасольская ізба ніяк не магла дамовіцца парадку абароны інфлянт. Паслы княства ў чарговы раз засведчылі, што маюць права як мінімум на палову спрэчнай правінцыі. І ў выніку падчас сойма гэта не ўдалося па сутнасці дасягнуць пажаданай мэты,
і атрымаць канфірмацыйны прывілей монарха на ўвядзенне статута дзеяння, бо палякі патрабавалі паартыкульна разгляду статута, а ліцвіны адмаўляліся, спасылаючыся на Генрыкавы артыкул. Толькі пасля смерці Стэфана Баторыя палітычная эліта, маючы падрыхтаваны праект, у вельмі спрыяльных для сябе акалічнасцях рэалізавала задачу ухвалення канчатковага праекта. Пра неабходнасць змянення пэўных статутных норм шляхта асобных паветаў, у тым ліку Жамойці і Наваградская шляхта, настойвала і пасля ўзгаднення праекта ў час бескаралев'я. Так, 12 мая 1587 года, отправляючи своих послов на лекцийный сойм, Наваградская шляхта записала такую не просьбу, а хутчэй патрабаванне. Калі б прыйшло папрапаваць цяпер статуту ў час бескаралев'я, паправіць артыкул аб абражэнні маестату каралеўскага. Маецца на ўвазе той артыкул, які прадугледжваў адказнасць крымінальную за знявагу яго каралеўскай вялікасці. І адпаведныя канстытуцыі будуць унесены у канстытуцыю каранацыйнага сойма Жыгімонта Вазы. Ну, а вось так выглядаў гэты дакумент, які я толькі што працытаваў. Між іншым, на гэтым наваградскім сойміку прысутнічаў вялікі пісар літоўскі, таксама наваградскі шляхціц Андрэй Іванович Харитонович Вобрынскі, выбітны дыпламат. Я пра яго пісаў некалькі разоў у сваіх навуковых публікацыях. Можаце паглядзець вось гэтую публікацыю, якая даступна таксама і ў інтэрнэт, кліенты прыяцеля Стафія Богдановича Валовіча. Там апісваецца яго дыпламатычны досвед і ўдзел у кадыфікацыйнай працы. На Ваўкавыскім галоўным сойміку, які адбыўся ў чэрвені 1987 года, прынятае рашэнне пра неабходнасць внесення апошніх правак у падрыхтаваны праект. І, як давёў Люлевіч, менавіта на лекцыйным сойме ў чэрвені-ліпені 1987 года дэпутаты, вызначаныя толькі з ліку сенатараў і прадстаўнікоў шляхецтва, і толькі ў сваім полі, без удзелу палякаў, узгаднілі канчатковую рэдакцыю статута. Вось там якраз на гэтым этапе Леў Іванович Сапега прысутнічаў. Падкрэслюю, у 1984 годзе, калі праект абмяркоўваўся паартыкульна, Леў Іванович Сапега адсутнічаў, бо выконваў зусім іншую місію, рыхтаваўся да дыпламатычнай місіі, знаходзіўся ў Гродным. Як менавіта праходзіла зацвярджэнне, вельмі добра паказалі ў сваіх працах Лапа, Люлевіч, Віснер. А акрамя гэта Ірэна Канеўская выдала і дыярыю каранацыйнага сойма. А зараз наш малады калега Пенькоўскі, варшавянін, падрыхтаваў і манаграфію, прысвечаную гэтаму сойму. Адпаведна, мы дакладна ведаем ледзь не пахвілінна, як все адбывалася, як ліцвіны дамагліся ад монарха таго, каб ён канфірмацыйным сваім прывілеем без партыкульнага разгляду з палякамі вёў дзеянне статут 1588 года, і ён пачынае дзейнічаць праз год, адпаведна са студзеня 1589 года. Вось гэты дакумент вы бачыце, які захоўваецца ў архіве галоўным старажытных актаў у Варшаве. Прывілей на пацвярджэнне выдання новапраўленага статута на сойме каранацыі. Гэта таксама дакумент, які паказвае, што частка каталіцкай эліты, у першую чаргу біскупы, выступілі супраць статута і пратэставалі, і пратэстацыі занесены ў кнігі дзяржаўнай канцылярыі Великага княства Літоўскага. Ну і вось знакаміты дакумент, які дае выключнае права друкаваць статут 1988 года Льву Івановичу Сапегу, на той час падканцлеру Великага княства Літоўскага. Адрозніваюцца, між іншым, нават друкаваныя версіі статута. Вось вы бачыце на гэтым слайдзе, так, злева унікальны экземпляр, які захаваўся ў Вільні, у касцёле Святога Яна, у бібліятэцы менавіта музея навукі Віленскага універсітэта. Я трымаў гэты экземпляр у руках, Мякішаў трымаў гэты экземпляр у руках, калісьці Богуслаў Лінде, і там прадмова адрозніваецца ад той прадмовы, якая нам агульнавядомая. Леў Іванович Сапега ўсё ж некаторыя словы падкарэктаваў, змякчыў трошкі тэкст гэтай прадмовы. Далей, вельмі важным з'яўляецца, каб вы пастараліся зразумець, што нават вось гэтыя дзве манаграфіі, які апублікаваў
польскі даследчык расійскага паходжання, ён доўгі час працаваў у Кракаве, ён філолог Владзімір Мякіш, ён апантаны тэмы, ён сапраўды шмат атрымаў у руках, шмат гадоў над тэмай папрацаваў, але, як сказаць, ўсё роўна ягоная праца не бездакорная. Яна ёсць даступна ў бібліятэках, яна на рускай мове, прачытаць я кожны здолее, але я вельмі прашу, чытаючы вось манаграфію Мякіша, ўсё ж памятаць пра тое, што ёсць менавіта тэксты выбітных юрыстаў, якія напісаныя значна лепш за чалавека, які мае філалагічную адукацыю. Ён вельмі добра падыходзіць да праблемы кнігазнаўчай, аналізуе якраз існуючыя экземпляры статута, працягваючы напрацоўкі Пташыцкага. Ён добра прааналізаваў менавіта мову статута, але ягоныя высновы адносна права, я б сказаў, часам і нацягнутыя, а часта памылковыя. Так вось, памятаючы вось гэтую цытату Івана Івановича Лапо, калі якому Льва Івановича Сапегі, який цитував і Лапо, і Хо, і вельмі часто любить її проводити навіть у підручниках, калі якому народу сором права свайго не ведае, дык асабліва нам, што ні на якой чужаземнай мове на свае ўласныя законы пісаныя маем. І ў любы час, што нам неабходна для адпору усялякай крыўды, можам ведаць, як у прадмове да статута пісаў Лев Іванович Сапега. Я хацеў бы параіць вам звярнуцца яшчэ да двух тэкстаў. Гэта тэкст Владзіміра Падалінскага «Партикуляризм versus унификация. Разработка и принятие статута Великого княжества Литовского 1588 года». И до моего власного тексту «Систематизация права ВКЛ и питание поправы третьего статута на сомиках Новогородского воеводства у 1587-1632 годах». Мой текст вы можете знайти на моей сторонце Академии, я спасылку дам до стрима. Тэкст Владзіміра Падалінскага таксама даступны на старонцы часопіса Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І асобныя вытрымкі з гэтага тэкста і з неапублікаваных яшчэ тэкстаў, бо мы рыхтавалі, можна сказаць, маючы одну рамку, один канцэптуальны падыход, а ў выніку у гісторыі беларускай дзяржаўнасці пайшоў друк вельмі скарочаны тэкст па-расійску, які абазначаны як развіцця правовой сістэмы статут ВКЛ 1588 года. Я гэты тэкст таксама выкупіў, ён у мяне ёсць у PDF і выкладзены на маёй старонцы Акадэміі, спасылку зраблю. Вельмі часта да сённяшняга дня у нас існуе не зусім правільнае ўяўленне пра статут, нягледзячы на тое, што велізарная колькасць даследчыкаў яго вывучалі. Напрыклад, мало каму ўвогуле вядомы тэкст Вітаўта Сараўдзелюнаса, які ён апублікаваў яшчэ ў савецкія часы. Гэта дакумент «Прывілей Жыгімонта Вазы», які карэктуе ўжо апублікаваны і ўведзены ў дзеянне тэкст статута. Датуецца гэты дакумент 90-мі гадамі 16 стагоддзя, але ні адзін гісторык права да сённяшняга дня не здолеў вывучыць, уласна кажучы, ці ўлічвалі суддзі у самым канцы 16-го, пачатку 17-го стагоддзя вось гэтыя змены і дапаўненні, якія ўсё ж былі разгледжаны камісіяй, якая працавала ў 91-92 годах. Таксама, нягледзячы на тое, што існуюць выбітныя манаграфіі, прысвечаныя можна сказаць, польскамоўным заканадаўчым актам Рэчы Паспалітай, ўсё роўна да сённяшняга дня ніхто не параўноўваў, якім чынам суадносіліся нормы статута і нормы каронных канстытуцый, акрамя тэкстаў, апублікаваных яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя ці ў канцы 19-го стагоддзя, а на сённяшні дзень патрэбна манаграфія, сур'ёзная манаграфія, якая паказвала, якім чынам суадносіліся вось гэтыя заканадаўчыя акты, як суддзі ў сваёй практычнай дзейнасці судовай, уласна кажучы, як яны прымалі рашэнне.
вельмі добрая, але ўжо даўно састарэлая кніжка Янікі Алексеевича Маліноўскага «Учение о преступлении по Литовскому статуту». Ну, ось я не раз меў магчымасць размаўляць і з Таісіяй Івановнай, доктарам юрыдычных навук, донор, і з ужо святой памяці Язэпам Александровичам Юхо. І калі задаваў пэўныя пытанні, то бачу, што яны не ведаюць, як на іх адказаць. Ну, напрыклад, увогуле, а як мы вызначаем, што ёсць статут Великага княства Літоўскага? Ось я пытаюся у доктара юрыдычных навук Таісіі Івановны. Таісія Івановна, чаму вы называеце статут Великага княства Літоўскага зводам законаў, калі гэта адзіны закон? А яна мне адказала, ну так драбязка гаворыцца. Драбязка – гэта тэарэтык права, прафесор Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Калі вы хочаце зразумець, што ёсць статут, ну трэба чытаць. Калі чытаеш, ты разумееш, што гэта адзіны закон, сістэматызаваны, гэта акт кадыфікацыі. Вельмі добра пра ўсё гэта даўным-даўно напісаў яшчэ Юліуш Бардах. Але статут быў адзіным законам у дзяржаве? Ды не, канешне. Ці змяняліся статутавыя нормы? Ды, канешне, змяняліся. Прычым часам яны маглі быць зменены на рэгіянальным узроўні. Я у сваім артыкуле прыводзіў прыклад, калі Сомік Слонімскі вырашыў падкарэктаваць норму. Ім трэба было ў павеце 2 возных генералы, а статут даваў права толькі на аднаго. Но яны прынялі сомікавую ухвалу, монарх зацвердзіў, Сойм не быў супраць, і ўсё нармальна. Зараз мы з калегам з Беластоцкага універсітэта, мой прамотар і вельмі блізкі сябар Карл Лапатэцкі рыхтуем навуковы тэкст, прысвечаны пратэстацыям Великага княства Літоўскага Соймавым, каб паказаць, як гэты заканадаўчы працэс адбываўся. Ці ўносіліся ў заканадаўства на ўзроўні Сойма, на ўзроўні галоўнага з'езда нормы на разгляд, якія змянялі статутавыя нормы? Канешне. А да сённяшняга дня мы не маем абагульняючай працы, дзе б гэта было паказана, як гэта адбывалася. І гэта тая задача, якая перад намі, канешне, стаіцца. Я хацеў бы звярнуць яшчэ ўвагу на тое, што замацавана быццам бы як аксіёма ў падручніках, а аксіёма не з'яўляецца. Ну, напрыклад, з якога ўзросту пачынаецца крымінальная адказнасць па 3-му статуту? Адчыняеш любы падручнік для юрфака ці для гістфака, часам пра гэта пішуць. Пішуць 16 год. Канешне, за маёмасныя злачынствы 16 год. Гэта ў статуце прапісана. Але калі б, ну, напрыклад, 14-гадовы падлетак, у нашым разуменні, забіў сваю бацьку ці маці, ці не быў бы ён прыцягнуты да крымінальнай адказнасці? Быў бы. Бо закон не вызначае, што пазбаўляецца крымінальнай адказнасці за забойства бацькі ці маці, напрыклад, чалавек, які не дасягнуў 16 год. І такіх праблемных момантаў, шчыра кажучы, вельмі-вельмі многа. І вось уявіце сабе, першая навуковая манаграфія, прысвечаная статуту, выходзіць у 1800-1801 годах. Тадэвуш Чацкі, выбітны даследчык. Так? А зараз мы жывем у 2022 годзе. Десяткі, сотні людзей займаліся статутам у розных краінах. А мы да сённяшняга часу не маем кнігі, якая б, ну, дала ўяўленне пра тое, чым гэты статут насамрэч быў. Таму гэта, ведаецца, перлінка. Это месца гістарычнай памяці беларусаў і літоўцаў. Мы ганарымся ім. Чаму мы ім ганарымся? Бо ні адзін народ сапраўды ў свеце не здолеў, напрыклад, тройчы кадыфікаваць сваё права на такім узроўні, як зрабілі нашыя продкі. А толькі пытанне, чаму ж так адбылося? Чаму яны маглі гэта зрабіць? І чаму яны так ганарыліся гэтым законам, што лічылі яго дасканалым? І на працягу, ось Андрэй Мацук сядзіць, ведае, што, канешне, былі канцэпты выпраўлення 3-го статута, распрацоўкі 4-го статута. Але так і не здолелі нашыя продкі ні ў 18 стагоддзі, ні ў пачатку 19 стагоддзя, калі таксама была ідэя на базе статута выпрацаваць ужо свод местных законаў западных губерній. Але так і не здолелі падрыхтаваць тэкст, які б дзейным быў, такого ўзроўню, як 3-й статут.
Я у свой час быў вельмі ўражаны, калі чытаў манаграфію Александра Эмільевича Нольде пра апошнюю спробу кодыфікацыі нашага права. І быў вельмі здзіўлены. Напрыклад, наш палітзняволены Фядута адну з апошніх сваіх манаграфій прысвяціў Францішку Малеўскаму, сябру Адама Міцкевіча, Тамаша Зана. Гэта юрыст, выбітны юрыст, які разам з сваім прафесарам Ігнатам Мікалаевичам Даніловічам па сутнасці удзельнічаў у апошняй кадыфікацыі права Великага княства Літоўскага ўжо ў складзе Расійскай імперыі, калі яны рыхтавалі проект, вось гэты проект свода местных законов западных губерний і спрабавалі кадыфікаваць існуючы на той час працэсуальнае права, шлюбна-сямейнае права, цывільнае права. І хто памятае, што людзі жылі ў адной краіне, мяжы ўжо ніякай не было, нават паміж Полацкам і Менскам. А ў Полацку чалавек станавіўся ў паўналетнім у 21 год, а ў Менску у 18. І такое было ў нашай гісторыі. Я вельмі чакаў манаграфію доктара хабілітавана Годка, адпаведна прафесара універсітэта кардынала Вышынска тут у Варшаве. Вось такая тоўстая кніжка. І чакаў, што там хаця б палова будзе прысвечана права рэалізацыі. А там, маецца на ўвазе, што адбылося са статутам пасля таго, як землі Великага княства Літоўскага былі далучаны да Расійскай імперыі. Так? А ён піша, гэта праца для навуковага інстытута на дзесяцігоддзі сур'ёзнай працы і прысвячае практыцы права рэалізацыі літаральна некалькі сторонак. Вось, напрыклад, у часы Кацярыны II забараняецца смяротнае пакаранне. Яна дайшла ад гэта толькі падаўляючы паўстання Емельяна Пугачова. Так? А так сапраўды не прыводзіліся смяротныя выракі. А ў статуце мы бачым вельмі шмат норм, якія прадугледжваюць смяротнае пакаранне. Але статут яшчэ не адменены у часы Кацярыны II. І што рабіць? Суд судзіць па статуту. Напрыклад, жанчына забіла сваё дзіця. Па статуту яна падлягае смяротнаму пакаранню, там, калі забіла, так сказать, народжанае дзіця. А суд прымае рашэнне прыгаварыць да смяротнага пакарання, а потым ужо на ўзроўні выканаўчай улады рашэнне суда пераглядаецца і замяняецца на нешта іншае, там біццё кнутом, высылка ў Сібір і так далей. Это адносна таго, каб вы разумелі, Расійская імперыя дзейнічала разумна. Яны, прыйшоўшы на нашыя землі, не адмянілі законы адразу. Не ліквідавалі адвакатуру адразу. Калі ў Расіі з'яўляецца адвакатура? Пасля судовых рэформ 63-64 года, так? А ў нас яна была до 1840-го. Яна была ліквідавана толькі ў 1840-м. А да гэта адвакаты былі, суды былі, судзіліся па маёмасных справах, па ўласнаму заканадаўству. Таму імперыя, калі прыходзіць, то яна імкнецца рабіць, калі уяўляе, што будзе супраціў, імкнецца рабіць гэта ненахрапам. Так яно было, але зараз такога няма. І уся інтэнцыя маіх там разважанняў, конечно, я шмат пакінуў па-за кадрам і разумею, што час ужо, так, трэба ўжо пераходзіць да наступнай часткі нашай сустрэчы. Я сапраўды чакаю ад вас пытання, бо тут важна разумець, для таго, каб нейкі закон быў прыняты і быў не проста дзейны, а шанаваўся людзьмі, так? Трэба падумаць пра тое, сапраўды, што самае галоўнае? Самае галоўнае забяспечыць як максімальна шырокі кансэнсус у час абмеркавання, каб людзі, якія прымаюць пэўную норму як норму да дзеяння не толькі для сябе, а так разважаючы, магчыма, пра сваіх дзяцей і ўнукаў, так, лічылі, што гэта норма вартая таго, каб яна не проста была запісана на паперы, так, а каб за гэтую норму можна было нават змагацца. І гэта сталы працэс. Мала зафіксаваць пэўную норму на паперы. Трэба яшчэ быць гатовым яе бараніць. І вось у людзей, якія мелі
і вайсковы досвед, і досвед дзяржаўнага кіравання, і досвед сапраўды палітычны, калі мы гаворым пра другую палову 16 стагоддзя, калі яны яшчэ аднаго вельмі паважалі, нягледзячы на тое, што былі розныя да розных хрысціянскіх канфесій належалі, разумееце? У іх была традыцыя спрэчак і палітычных, і рэлігійных, і высокаінтэлектуальных. Вы пабачце, дзе з'яўляецца мемуарная літаратура, у якім рэгіёне Вялікага княства Літоўска з'яўляюцца першыя дыярыушы. Каго мы ведаем? Аўдыторыя. Першыя напісаныя на беларускай мове дыярыушы, нататкі. Фёдор Юлашэўскі, Навагародскі, Земскі, падсудак. Так? Самуэль Маскевіч, Навагародскі шляхціц. Зноў жа, у Гродскім судзе засядаў навагародскі павет. Рыгор Уніхоўскі, у якога захоўвалася кніжка рукапісная, дзе не толькі Трыстана Ізольда, Трышчан Ізольда, Бразгунова публікаваў, так? Але ў гэтым жа рукапісу і хроніка Вялікага княства Літоўска, у гэтым жа рукапісу і хроніка радзінная Уніхоўскіх на беларускай мове, якую Зора Кіпеля публікавала. Так? Это зноў жа навагародскі шляхціц, дэпутат на Соймы, так? Там, дзе была традыцыя інтэлектуальная, дзе людзі сустракаліся, абмяркоўвалі, у тым ліку законапраекты. Мяне, я яшчэ раз скажу, што мяне кранае? Мяне кранае тое, што, чаму я магу казаць, што мне ўжо шмат ускосных доказаў таго, што вось тыя законапраекты, якія не прайшлі на агульнанацыянальным узроўні, падрыхтавалі навагародскія шляхціцы. Бо іх быў і інтэлектуальны досвед, і практычны досвед, і я самае галоўнае бачу рэалізацыю гэтых законапраектаў на рэгіянальным узроўні, калі яны не былі прыняты на агульнанацыянальным. І вось пытанне, што было б, калі б у нас уся шляхта ў дзяржаве была такога інтэлектуальнага ўзроўню і так думала пра лёсы дзяржавы, як тая ж навагарадская і полацкая шляхта. Можа, у нас сапраўды і іншы лёс быў бы. Запрашаю калег. Раз, да. Дякую, Андрей Великий. Зараз мы запрашаем прыняць удзел у дыскусіі гісторыкаў Віктора Якубова, Міколы Волкова і Андрея Мацука. Сябры, можете задаваць свае пытанні, пакуль зараз, секундочку, подумайте. Ну, а что, правда? Так. Слухаем ваше питання в першу чергу. Раз, так, сябры, у нас яшчэ ідзе трансляцыя, таму будуць пытанні і з інтэрнэта, пра нам все пыталіся, будуць ці не, паглядзім. Таму падымайце рукі, хто хоча запытацца. У каго ёсць пытанні? Калі ласка. Зміцер Лукашук, Еўрада. Дякую, вялікі. Спадар Андрей, можа быць, да вас найперш гэтае пытанне, ўсё ж такі, як да гісторыка права, як да чалавека, які в акадэміі міліцэйская выкладаў шмат гадоў. Скажыце, ласка, вот як у тыя часы ВКЛ былі абароненыя увогуле грамадзяне і суды найперш за ўсё ад таго, што мы маем сёння у сучаснай Беларусі, калі суды судзяць па тэлефонным праве, калі судзяць па палітычна матываваных, калі судзяць па загадзе. От тады ж таксама, вось былі людзі пры ўладзе, пры грашах, князі, каралі, нейкая там шляхта уплывовая. Як ці было прапісана нейкім чынам у тым жа самым статуце, як можна было абараніць суды ад уплыву, увогуле там всю гэтую сістэму, ад таго, каб яна не была падпарадкаваная якому-небудзь аднаму умоўнаму тагачаснаму Лукашэнку. Дзякуй. Ведаеце, я б сказаў так. Я ўжо спрабаваў адказваць на гэта пытанне ў вашым эфіры. Ці былі несправядлівыя суддзі? Да, канешне. Як
разбіраўся з тымі суддзямі, якія судзілі несправядліва Вітаўт. Но мы ведаем, прывязвалі да коняў, раздзіралі на часткі. Гэта адзін спосаб. Так? Жорсткі спосаб. Аўтарытарны уладар, калі імкнецца да таго, каб ягоная ўлада ўспрымалася як моцная ўлада, каб людзі яго слухаліся, можа забяспечыць гэту ўладу яшчэ толькі тым, што ён сапраўды справядліва судзіць. Але манарх не можа, яго проста фізічна не хопіць часу на тое, каб прасудзіць кожнага. І таму знікае інстытут намеснікаў. І вось тады сапраўды такі манарх, як Вітаўт, вельмі жорстка карае тых суддзяў, якія судзяць несправядліва. Але ёсць іншы падыход. Вялікае княства Літоўска на працягу стагоддзяў сапраўды сутыкалася сітуацыя, што суд быў вельмі дарагі, 10% ад сумы з позыска на судовыя, власна кажучы, пошліны, гэта дорага. Доўгі час змагаліся за тое, каб панізіць плату суддзям за разгляд справы. Спачатку панізілі да 5% ад сумы з позыска, потым яшчэ менш ужо за 2%. Суд быў дарагі, бо трэба было ехаць далёка. Разумееце? Шукаць часам суддзю, бо, напрыклад, віцебскі ваявода мог быць адначасова ваўкавыскім дзяржаўцам. І для таго, каб таго ж, напрыклад, клочку адшукаць як суддзю, трэба было яшчэ паездзіць. Ты праязджаеш у адно месца, яго няма. То трэба было бы вырашыць пытанне, калі ж суд будзе ў тым ці іншым месцы. І манархі Вялікае княства Літоўска разам з раднымі панамі доўгі час імкнуліся гэтыя пытанні вырашаць і думаць, як рэфармаваць сістэму судовую. Вы ж не думаеце, што да рэформы 60-х гадоў 16 стагоддзя не было спроб рэфармавання судовай сістэмы. Яны былі. І ёсць манаграфія Ясінская, якая называецца, праўда, дзіўна, главны літоўскі трыбунал, але там про трибунал некалькі сторонок, а в основном ён піша про сістэму апеляцыйных судоў Вялікага княства Літоўска менавіта ў 16 стагоддзі, як яны прыйшлі да ідэі стварэння галоўнага трыбунала. Разумееце? Так вось, што трэба зрабіць, каб нікога, прабачце, смерцю не караць, але пры гэтым суды былі справядлівыя. І пры гэтым судзілі людзі больш-менш, так сказаць, не з галавы, а менавіта па закону. Па-першае, павінен быць закон. І не проста закон, а закон, які прызнаецца ўсімі як справядлівы. Правильно? Я вось паспрабаваў у лекцыі вам расказаць, што трэці статут сапраўды гэта закон, які нашыя продкі лічылі справядлівым. Для таго, канешне, час. Я ж не буду казаць, што гэты закон можна ўзяць, зараз увесці, ён будзе класны. Не, зараз ён класным не будзе. А? Ну, там не толькі цыганам не пашанцуе. Насамрэч, ведаеце, усё ж гэта саслоўнае грамадства, мы з вами адмовіліся ад саслоўнага падзелу ўжо даўно. Але для людзей, якія былі гатовыя са зброяй у руках бараніць краіну, і мелі такі не толькі права, але абавязак гэта рабіць, гэта было сапраўды, я магу шчыра сказаць, яны лічылі сваю дзяржаву лепшай у свеце. Яны нікуды не хацелі з'язджаць. Яны сапраўды лічылі самай дасканалай. Пачытайце артыкул Георгія Яковлевича Галенчынкі пра шляхецкую дэмакратыю ў Вялікім княстве Літоўскім. Там вельмі добра гэта апісана. Але што яны робяць далей? Мала мець закон, трэба ж яшчэ мець суддзяў, якія не будуць гэты закон парушаць. Правильно? А як такіх суддзяў знайсці? Спачатку, калі мы гаворым пра суды, менавіта, а якія суды найбольш шляхту цікавілі? Крымінальныя ці цывільныя? Ну, як вы лічыце? Канешне. Да і ў нас часцей за ўсё. Колькі разоў у жыцці мы сутыкаемся з забойствам кагосьці са сваякоў, там, ці з крадзяжом маёмасці, а з маёмаснымі спрэчкамі вельмі часта. Я ў свой час, калі, будучы афіцэрам, выязджаў на
выклікі, то часцей за ўсё это выклікі якія? Дзве сястрычкі пасварыліся, рукамі памахаліся, бо не могуць падзяліць бацькоўскую спадчыну. І прыходзіцца, прабачце, працаваць не як афіцэр міліцыі, а як псіхатэрапеўт і юрысконсульт. Ну, што зробіш? І такое ў маім жыцці было. Так вось, для таго, каб суды былі справядлівыя, так, трэба, каб людзі суддзям што? Давяралі. А каму яны будуць давяраць? Каму яны будуць давяраць? Ну, па-першае, таго, каго ўжо ведаюць як чалавека добрага, верыгодна, справядлівага. Так як закон прадугледжвае працэдуру прызначэння на пасаду суддзі? Па-першае, суддзя павінен быць незалежны, яго даход не павінен быць, так сказаць, звязаны з кімсьці яшчэ. Яму не павінны заробак плаціць. Для гэтага статут прадугледжвае, адкуль атрымлівае даходы, прабачце, суддзя. Ён атрымлівае не толькі ад разгляду справы, але ад натарыяльнай фіксацыі розных кшталтаў дакументаў. І земскі пісар, земскі суддзя атрымлівалі даход ад таго, што людзі прыходзілі ў суд і натарыяльна завяралі свае тэстаменты завяшчання, так, разумеецца, там акты куплі-продажу і гэтак далей. Далей. Уводзіцца працэдура выбарнасці, але не выбарнасці наўпрост суддзяў, а выбарнасці кандыдатаў. Разумееце? З'язджаецца соймік, па закону выбіраюцца 4 чалавекі на вакантную пасаду, на вакантны ўрад. І гэта ўсё людзі, якіх мясцовая шляхта ведае, як тых людзей, які ўжо, напрыклад, выконвалі функцыі паслоў на соймы, ім можна давяраць. Это тыя людзі, якія былі паборцамі падаткаў і ведаюць, што такое фінансавая дысцыпліна, разумеецца? Это людзі, якія разам з мясцовай шляхтай ваявалі ў складзе адной харугвы ў час вайны. Разумеецца? Это людзі, якіх яны ведаюць. А далей кандыдатуры адпраўляюцца манарху. Гэта не значыць, што манарх заўжды падтрымае тую кандыдатуру, за якога просіць Леў Іванович Сапега ці Мікалай Крыштаф Радзіл-Сыротка. Бо з аднаго мог папрасіць Ян Геранімович Хаткевіч, за другого, напрыклад, Астафій Богданович, за трэцяе там Крыштаф Радзівіл. А манарх глядзіць часам яшчэ на тое, хто гэта чалавек для яго. Бывае, канешне, падтрымлівае свайго, сваёй палітычнай партыі, а бывае не. Расклад розны. І вось калі мы бачым вось звядзенне прынцыпаў, з аднаго боку выбарнасці, а з другого боку кантролю над гэтым выбарам, так? І монарх не можа абы каго прызначыць, так? Але і монарх абмежаваны, і мясцовая эліта разумее, што абы каго, нават калі ён класны, так сказаць, хлопец, мы яго добра ведаем, і ўсім ён быццам бы хорошы, але, ну, можа, гэтая кандыдатура не варта таго, каб адпраўляцца на разгляд монарху. Я лічу, што калі мы будзем задумвацца ў нашым грамадстве далей над рэфармаваннем судовай сістэмы, не столькі важна ў нашай сённяшняй сітуацыі, каб чалавек меў юрыдычную адукацыю нават. Ён яе можа здабыць. Галоўнае, каб закон быў добры. Але галоўнае, каб чалавек карыстаўся даверам грамадства. І я з'яўляюся прынцыповым прыхільнікам канцэпцыі выбарнасці кандыдатаў на пасады суддзяў. Разумееце? Гэта вельмі важна, каб мясцовае насельніцтва давярала тым людзям, якія будуць потым разглядаць іх судовыя справы. У іх могуць быць дарадцы па юрыдычных пытаннях з юрыдычнай адукацыі. Далей, калі мы гаворым пра крымінальныя справы, пра суды гродскія, ну, ці было так, што сапраўды ураднікі ў Вялікім княстве Літоўскім спрабавалі сваіх прыяцеляў прызначыць на пасаду намесніка, падваяводы, а гэта людзі, які разглядалі крымінальныя справы як суды першай інстанцыі? Канешне, былі. Ці бывалі выпадкі уціску і спробы выйсці
з правого поля? Да, канешне, былі. Больш за тое, ну, мы ведаем, калі часам і монарх пэўных людзей выводзіў з-пад дзеяння агульнага закона, што не ёсць добра. Але мы ведаем, як Ян Караль Хаткевіч, будучы вялікі гетман, пабіў Вознага, і яму, будзем казаць, за гэта, ну, было зусім не тое, што было б іншаму чалавеку, які Вознага пабіў. Але, яшчэ раз, але і але. Нават Ян Геранімавіч Хаткевіч, ці яго сын Ян Караль Хаткевіч, мусіў разумець, наколькі важна было у час, напрыклад, спрэчкі з радзівіламі адносна Копасі там, ці па слуцкай спадчыне, мець прыхільных людзей у трыбунале. Але гэта не значыць, што іх туды аўтаматычна можна было адправіць ці дэлегаваць. Разумеецца? Ці былі спробы палітычнымі метадамі паўплываць на склад галоўнага апеляцыйнага суда, які ствараецца ў 82 годзе ўпершыню, у адпаведнасці з законам 81 года, а потым функцыянуе до канца 18 стагоддзя? Да, канешне, былі такія спробы. І эксцэсы былі, але нельга пракантраляваць усё. І вось Андрэй Владзімірович у сваёй манаграфіі вельмі добра піша, што найбольш часам важнымі былі якраз не пасольскія соймікі, а гранічныя, дзе выбіраліся суддзі. І гэта працэс складаны. Я яшчэ раз падкрэслю, не даецца штосьці адзін раз і назаўжды. Я яшчэ раз буду напамінаць людзям, што жыць больш-менш годна мы будзем тады, калі нас будуць цікавіць такія руцінныя справы, як, напрыклад, бароняцца кандыдацкія і доктарскія дысертацыі па юрыдычных навуках. Чаму такія людзі, прабачце, як Цікавенка ці Васілевіч, вызначаюць юрыдычную палітыку ў Рэспубліцы Беларусь? Людзі без прынцыпаў па сутнасці сваёй. На гарматны стрэл іх нельга дапускаць да студэнцкай аўдыторыі насамрэч. Віна у тым, у якой сітуацыі мы апынуліся, на тых людзей, якія добра разумелі, што яны робяць. Віктор Іосифович Ганчар ці Дмітрий Булахаў, прабачце, вельмі добра усведамлялі, што яны робяць у 90-х годах у пачатку. Калі на такія, прабачце, пазіцыі выходзяць адукаваныя, пасіянарныя, вельмі прыгожыя маладыя хлопцы, якія спадабаюцца дзяўчатам, а думаюць не пра людзей, а пра сябе, мы маем тое, што мы маем. А людзі павінны навучыцца бачыць, хто гаворыць у сваіх уласных інтарэсах, а хто, прабачце, робіць справу ў інтарэсах усіх. Чым адрозніваецца правільная форма правлення ад неправільнай, як пра гэта пісалі яшчэ, прабачце, Арыстоцель і Цыцэрон. Чым манархія адрозніваецца ад тыраній? Монарх правіць, калі ён сапраўдны монарх, у інтарэсах усіх. Тыран клапоціцца толькі пра сябе. Чым адрозніваецца, прабачце, арыстакратыя ад цімакратыі ці ад алігархіі? Алігархі – багатыя людзі, якія правяць у сваіх уласных інтарэсах. Цімакраты, напрыклад, вайсковая эліта, які ў сваіх інтарэсах правіць. А арыстакрат думае пра людзей і пра дзяржаву, пра ўсіх, хто жыве ў гэтай дзяржаве, як Арыстоцель піша. Чым адрозніваецца ў уяўленні Арыстоцеля дэмакратыя ад паліцыі? Тым, што большасць таксама можа правіць у інтарэсах большасці. І часцей за ўсё людзі усведамляюць, што дэмакратыя – гэта калі большасць здабыла ўладу і правіць у сваіх інтарэсах. Бывае, і ў нашай краіне так было. Калі большасць выбрала аўтакратыю у 94 годзе. Палітыя сапраўдная – гэта тады, калі большасць правіць і здзяйсняе ўладу ў інтарэсах усяго грамадства. Вось калі мы дойдзем, рэшце-рэшт, да ідэі гэтай паліцыі, як ідэала, і будзем за яе змагацца, будуць у нас справядлівыя суддзі, бо мы будзем думаць пра працэдуры, якія не дадуць прэдзе хвостам розным, прабачце, займаць такія пасады.
А калі мы будзем мудрымі людзьмі, то у нас да студэнтаў юрыдычныя, прабачце, на юрыдычныя факультэты прыйдуць паважаныя людзі. А яны там заўжды бывалі. Толькі, ведаеце, я неаднаразова назіраў, як праходзяць рэспубліканскія алімпіяды па юрыдычных навуках у БДУ. І мне сорамна за тое, як яны праходзяць. Сябры гісторыкі, ёсць што дадаць? Тады чакаем наступнае пытанне, у каго ёсць. Прадстаўцеся і... Добрый день, меня зовут Вадим. Хотел попросить вас поравнать правовой стан сялянства в этот час у ВКЛ и у московской державе. Ну и питание, такая опция, ці дзейнічаў статут у інфлянтах. Ну и наогул, калі есть информация, як инкорпорировали инфлянты у Рэч Паспалітую, там як делили с Польшей их. Ну, по інфлятах это, в принципе, моя тема на самой справе навуковая, так что можно про это долго размаўляць. Вось. А что датычыцца ці дзейнічаў там статут, там свои, пакуль яны былі ў складзе Великого княства, но по факту там до 21 года, да, большая частка, там да, 1600. Ну, потом там было інфлянское воеводство, но там были свои спробы своей кодификации. То есть там немцы паспрабавалі ўвесці, напрыклад, норму, якая прыраўнівала балатышэй, напрыклад, ці эстонцаў да рабов рымскіх. Ну, бо там існавала гісторыя пра тое, што ўсё ж такі крыжакі, калісьці захапілі там і так далее. То есть там спецыфічнае было правапрымяненне і традыцыя свая яшчэ нямецкая, скажем так. Ну, а наконт параўноўваць з Масквой, ну, тут, наколькі памятаю, якраз ось у 90-е гады 17-го стагоддзя Борис Годунов вводит и отменяя в России, что называется, там, все это Юрьевы дни, и фактично вводит такую жесткую феодальную систему, что зрештою привело потом до смуты. А у нас покольки все ж таки третий статут вводит так само обмежевание, да, для похожести селянов, то, в принципе, так само потом гэта працуе не толькі на ўмацаванне сістэм, але таксама і на масавую міграцыю. Напрыклад, вось калі ў 600 годзе пачаўся голад вялікі, была вельмі вялікая міграцыя з Беларусі, напрыклад, уніз да казакоў на Украіну. То есть... Я, адказваючы на пытанне пра правы статус сялян, хацеў бы звярнуць вашу увагу на тое, што існуе выбітная манаграфія Михаила Фёдоровича Спиридонова «Закрепощение крестьян в феодальной Беларуси». Я б сказаў так, сапраўды, мы ці разумелі інтэлектуалы, што рабскі статус гэта дрэнна? Разумелі. Ці быў па сутнасці узаконены гандаль рабамі ў Вялікім княстве Літоўскім? Быў. Па сутнасці, уласна кажучы, чэлядзь нявольная гэта рабы. Толькі трэці статут прадугледжвае перавод чэлядзі нявольнай у статус, уласна, прыгонных сялян. Але статус прыгонных сялян у пэўных маёнтках і он не адрозніваўся, па сутнасці, так істотна ад статуса людзей абсалютна бяспраўных. Все ж залежало ад гаспадара. Толькі. Вы ж не забывайце, што другая палова 16 стагоддзя – это рэнесанс. Шмат хто з феадалаў, такіх як Лев Иванович Сапега, там, Астафий Богданович Валович, мы это бачым у перапісцы со сваімі адміністратамі маёнткаў. Лев Иванович Сапега піша: «Я багаты, бо мои сяляне багаты». Разумеется, але гэта не азначае, што былі такія феадалы, якія, ну, будзем казаць, ні ва што ставілі жыццё пэўнага сяляніна. Былі, канешне, ізвергі. І прыцягнуць да адказнасці такого чалавека было вельмі складана, бо сапраўды прыватна-ўласніцкія сяляне выключаліся з агульнадзяржаўнай юрысдыкцыі. І толькі ў другой палове 18 стагоддзя мы бачым імкненне дзяржавы ўсё ж, ну, змяніць падыход да вырашэння праблемы, уласна кажучы, якая існавала. І мы ж не адмаўляем той факт, так, што дзяржава была феадальнай па сваёй сутнасці.
што гэта было саслоўнае грамадства і што тыя дасягненні чалавечай цывілізацыі, якія для нас на сённяшні дзень ёсць абсалютнай нормай, яны не адразу былі акцэптаваныя нашымі продкамі. Але заўжды былі выбітныя мысліцелі. Ну, напрыклад, як Арон Александр Адам Алізароўскі, прафесар медыцыны і прафесар права, які выкладаў у Віленскай езуіцкай акадэміі у 40-х годах 17 стагоддзя, выдаў у Гданьску сваю работу, прысвечаную у тым ліку сацыяльнай структуры грамадства і палітычнай структуры грамадства тагачасна. І ён прапановвае шмат рэформ, у тым ліку звязаных з паляпшэннем статусу сялян. Чаму у Вялікім княстве літоўскім гэтыя рэформы запозненыя, канешне, у параўнанні з некаторымі заходнееўрапейскімі краінамі? Но гэта трэба ўлічваць проста, якую долю ў насельніцтве тут складала шляхта. Вы ўявіце сабе, што краіна, дзе б столькі людзей мелі палітычныя права, у Еўропе было не вельмі шмат. Тое, што мы знаходзіліся на памежжы, тое, што у нас сапраўды было мілітарызаванае грамадства, тут вось Мікола таксама раскажа, і яно як бы і спавадавала, што у нас не толькі шляхта, у нас некаторыя іншыя сацыяльныя групы валодалі правамі, якімі не валодалі людзі ў некаторых іншых краях Еўропы. У нас былі конныя мяшчане віцебскія, у нас былі панцырныя путныя баяры, у нас на памежжы былі групы свабодных сялянаў, разумеецца, якія таксама маглі несці вайсковую службу, у тым ліку памежную. І статус прававы гэтых розных груп, ён, безумоўна, адрозніваўся. Толькі што ў нас не хапае на сённяшні дзень сапраўды навуковых прац, якія паказваюць, наколькі розны гэты статус. Ось хто пісаў пра зямянаў Вялікага княства літоўскага? Да, па сутнасці, акрамя польскамоўных некалькіх артыкулаў і неапублікаванай дысертацыі Вітальда Сенкевіча, нічога то і няма. Ці хто пісаў пра сялян-слугаў? Александр Доўнер напісаў манаграфію, якая выйшла там накладам каля 100 экземпляраў, там уже трошки больш. Ну і хто яе прачытаў, нават з гісторыкаў, якія выкладаюць у вышэйшых навучальных установах? Большасць жа гісторыкаў і грамадства, на што арыентуюцца? Ці на тое, што можна лёгенька, так сказать, знайсці і скачаць у сеціве, правильно? Ці на артыкул у Вікіпедыі? А калі штосьці нас цікавіць, некая праблема, як, напрыклад, правы статус сялянства, для того, каб гэта проста падысці да разумення праблематыкі гэтай, трэба некалькі манаграфій прачытаць. Таму я вам скажу, розным быў статус. Ці былі параўнаўчыя работы, якія паказалі адрознення статуса, напрыклад, свабодных сялян на ўсходзе Беларусі і, напрыклад, сяляны, якія жылі на поўначы Расіі, пад Архангельскам, няма такіх работ параўнаўчых. Але тое, што статус сялян у самой Маскоўскай Русі вельмі адрозніваўся ў залежнасці ад рэгіёна, гэта факт. Тое, што у Вялікім княстве літоўскім залежаў ад таго, што гэта за селянін. Гэта селянін падданы самого Вялікага князя, падданы рыма-каталіцкай царквы, падданы праваслаўнай царквы, падданы таго ж сапегі ці нейкая дробная шляхціца. Мы заўжды, ведаеце, як правесці параўнаўчы аналіз, калі мы насамрэч не маем архіву скарба Вялікага княства літоўскага. Ён быў знішчаны ў сярэдзіне 17 стагоддзя. Можна, канешне, паспрабаваць, але гэта не задача аднаго даследчыка ці двух. Каб зрабіць выснову, ось як Мікола там на прыкладзе маляваў, на прыкладзе аднаго маёнтка па ўсёй дзяржаве, паказаць, якая доля сялян жыла больш-менш прыстойна, а якая зусім пагана, гэта трэба, каб інстытуты працавалі на працягу стагоддзяў нават. Я сапраўды таксама не магу на правовую сістэму не буду разважаць, але тут ёсць спосабы, правапрымянення, як уже Андрей Радаман сказаў, это вельмі цяжкая справа, таму што яе праверыць это
складана. Але мы можам апеляваць да некаторых фактаў. Напрыклад, некалькі лекцый таму Андрей Мацук распавядаў пра 18 стагоддзе, калі расійскія сяляне масава беглі ў Вялікае княства Літоўскае, і па ўсёй мяжы расійскае войска стала банальна заслоны, каб спыніць гэты адток. Это ж як мінімум значыць, што жыццё ў Вялікім княстве Літоўскім было лепшае і гаспадарча, і яны таксама не адчувалі, што і хіба яны адчувалі і розніцу ў правовой сістэме. Апроч таго, ёсць такая важная момант, пра што Андрей Радаман расказваў, як бы культура вышэйшае саслоўя. Ад яе залежала то, як будуць ставіцца да, скажем так, вось да тых жа самых хлопаў ці халопаў, да сялян. І вось калі мы маем як бы рэнесансную культуру на Ваградскім павеце і параўноўваем, напрыклад, з культурай вышэйшае саслоўя ў маскоўскай дзяржаве, то існавала вялікая розніца, і у крыніцах, як вось гэта шляхта Вялікае княства Літоўска, польска апісвала паводзіны маскоўскае, скажем так, дварянства, ну, яны былі трошкі шакаваныя паводзінамі, скажем так, маскоўскае дварянства, адпаведна і рознілася стаўленне да вось гэтых сялян. То есть, як бы, яны лічылі, што яны все-таки лепш за сваімі сялянамі глядзяць. І апошняе, што хацеў сказаць, што, канешне, не варта ідэалізаваць адносіны да сялян у Вялікім княстве Літоўскім, таму што калі пачынаўся сялянскі бунт ці бунт мяшчан супраць улады, гэта каралася жорстка, таму што гэта было па-за законам. То есть, калі мы, напрыклад, маем вайну з правільным праціўнікам, напрыклад, з маскоўскімі дварянамі і гэтак далей, то гэта нармальная звычайная вайна. Бяруцца палоннымі трактуюцца як бы пераможаны, але як палонны. Але калі пачынаецца бунт, то бунтаўшчыкоў каралі жорстка смерцю. Это, напрыклад, вось гэта казацка-сялянскае паўстанне 648-49 гадоў, там вельмі жорстка. Але такія жорсткія пакаранні былі паўсюль у Еўропе, в Расіі таксама жорсткія, і там вось як бы гэтыя расправы. Вось тут, ну, такі момант я хацеў бы адзначыць. Дзякую. Мяне ўспомнілі, так я тут коротенько некаторыя рэчы патлумачу пра 18 стагоддзя. Сапраўды бачна, што ўвесь час сяляне бягуць. Прычым бягуць яны вось якраз неважна, якія былі ў данні. Увесь час расіяне скардзяцца на прыватных уласнікаў, скардзяцца. Але скардзяцца адначасова, што, напрыклад, у тое ж гомельскае староства ці ў велічскае староства, у дзяржаўныя маёнткі таксама бягуць сяляне, таксама як бы гэты працэс назіраецца ўвесь час у 18 стагоддзі. І зноў, як кажацца, аналогія з сучаснасцю, куды яшчэ бягуць людзі, не толькі сяляне. Яны бягуць ад рэкруцкай павіннасці ў Расіі. Усе памятаем, што селянін, калі трапляў у расійскае войска, то гэта фактычна можна было правесці там жыццё. Вось так. Мікола правільна адзначыў, што закон быў вельмі жорсткі да тых, хто падымаў паўстанне. Але з другого боку, закон быў вельмі жорсткі і да тых жаўнераў, якія перавышалі свае паўнамоцтвы. І Януш Радзівіл сапраўды вельмі жорстка караў бунт, уласна кажучы, сялянска-казацкі, але таксама жорстка караў тых жаўнераў, якія парушалі яго загады і парушалі вайсковую дысцыпліну. І людзі гэта бачылі. І праз некалькі год, калі пачалася вайна, уласна кажучы, з Вялікім княствам Маскоўскім, з рускім царствам, зноў тыя ж самыя сяляне ў тых рэгіёнах, дзе Радзівіл жорстка караў, як бы казацка-сялянскае паўстанне, ратавалі Радзівіла. Разумееце? Бо лічылі яго вялікім гетманам сваёй дзяржавы, які паступаў справядліва. З аднаго боку караў бунтаўшчыкоў, а з другого боку караў жаўнераў, якія злоўжывалі сваёй уладай. Разумееце? І так званыя шышы, вось гэтыя сялянскія, па сутнасці, партызаны ў часы, калі значная тэрыторыя Вялікага княства Літоўска, руская, жамойцкая была пад акупацыяй маскоўскай у сярэдзіне 17 стагоддзя. І паўстанцы Дзяніса Мурашкі, якія сапраўды нападалі на маёнткі шляхты, якая прысягнула Алексею Михайловичу на тэрыторыі Наваградскага павета. У мяне ў свой час была, ну, зноў жа, такая магчымасць пасля падзей, ну, карацей кажучы, з мяне выпрасілі падрыхтаваць рэферат, прысвечаны асаблівасцям
акупацыйнага рэжыма расійскай дзяржавы, які яна здзяйсняла на тэрыторыі Наваградскага павета ў 1650-х годах. Я там опісваў адрозненне палітыкі Масковіі, власна кажучы, рускага царства у адрозненні да эліты і да сялян. Яны яшчэ не маглі тады нават на акупаванай тэрыторыі жорстка абыходзіцца з прадстаўнікамі эліты, бо гулялі ў палітычныя гульні. Алексей Михайлович спадзяваўся на тое, што будзе абраны вялікім князем літоўскім і польскім каралём. І нават па абвінавачванні, так сказаць, у падрыхтоўцы магчымага паўстання, там разбіральніцтва было досыць мяккім, і ўрэшце рэшт, пажурылі і адпусцілі. Чалавека, які па п'яні сказаў, што маскалёў рэзаць будзем. Тыя, якія акупавалі яго землю. Разумееце? Але калі знаходзілі падчас акупацыі таго, хто рэальна быў вінаваты ў забойстве нейкага расійскага жаўнера, а гэта быў сялянін, то там ужо не цырымоніліся. Там все тое, што мы назіраем зараз. Інстытут закладнікаў і вельмі жорсткае пакаранне. І там, па сутнасці, прынцыпова нічога не змянілася. Сябры яшчэ пытанні. Трохі ёсць яшчэ часу. Добрый день. Меня зовут Александр. Вот вы когда на первый вопрос отвечали, вы хорошо так сказали, что, допустим, судьи должны быть выбираемые, чтобы у них к ним было доверие. Вот. И попробуем откатиться назад, вот, когда мы еще тоже принимаем какие-то законы. Вот мы выбрали какую-то там комиссию, которая будет писать такие законы для страны. И вот просто, по-моему, в том году была такая тема, что проводили там Народная конституция, по-моему, называлась, когда по рассылке там, через чат-бот выдавали несколько вопросов, на которые было предложено несколько вариантов ответа. И вот как бы люди, по сути, решали массово, принимали какое-то решение. А як можна вырашаць пытанне пра асноўны закон, калі мы не кантралюем тэрыторыю сваёй дзяржавы до конца? Ну, нет, я тут задаю, как бы вот у нас есть там территория страны. Послухайте, я ж не сказал, что это нереально. Я кажу про тое, што магчыма, так яно і можа быць. Але як дасягнуць усеагульнасці абмеркавання пры гэтай сітуацыі? Як дасягнуць таго, я вось ужо на адной з папярэдніх нашых сустрэч казаў, я быў бы вельмі рады, калі б сапраўды большасць грамадзян, якія лічаць, што Беларусь павінна быць дэмакратычнай, рэспублікай, паважаць права чалавека і так далей. Вось калі гэтыя ўсе людзі, якія галасавалі за гэта, пачнуць на гэта даваць падаткі, вось тады мы будзем, як сказаць, дарослымі. Калі мы гатовы прафінансаваць, уласна кажучы, такую дзейнасць, калі мы гатовы свядома зразумець, як мы павінны, з чаго мы павінны пачынаць. Мы павінны пачынаць не з таго, каго мы хочам бачыць прэзідэнтам. Мы павінны пачынаць з таго, каго мы хочам бачыць кантралюючым прэзідэнта. Хто будзе ў складзе скарбавай камісіі, хто будзе сапраўды ў складзе органа прадстаўнічай улады. Як гэта можна здзейсніць у вельмі складаных умовах, калі значная частка Беларусі на сённяшні дзень, будзем так, кантралюецца не прыхільнікамі свабоднай дэмакратычнай рэспублікі, а значная частка беларускага насельніцтва па-за межамі дзяржавы, пры гэтым людзі выбіраюць розныя стратэгіі, хтосьці ўжо думае пра змену грамадзянства, хтосьці ўжо не збіраецца ў Беларусь вяртацца, а хтосьці свядома робіць все для таго, каб Беларусь жыла і здзейснілася як нацыя і дзяржава. Штосьці, вось ведаеце, там адзін чалавек мне учора ў каментарах напісаў: у гэтых хлопцаў няма палітычных амбіцый, а то было б добра. Мы ведаем, якую справу мы робім. Я свядома раблю справу, пачынаючы з 1990-х гадоў. І усведамляю, для того, каб нейкія змены падрыхтаваць, трэба спачатку зрабіць, ну як вам сказаць, трэба спачатку зямлю зараць перад тым, як сеяць. Трэба спачатку падумаць пра селекцыю сямян перад тым, як сеяць. Трэба падумаць, як, прабачце, абараніць пасеянае. Я быў рамантыкам, я таксама думаю, вось, там бел-чырвона-белы сцяг на будынку Верховнага Савета,
класныя людзі ў Верховным Савеце, такія як там, ну, Пётр Садоўскі, напрыклад. І зараз все будзе шакована. А потым быў рэферэндум 95-го года. І ты пачынаеш разумець, што гэта гульня ў доўгую. Для того, каб выбіраць справядлівых суддзяў, спачатку трэба падумаць, прабачце, ці гатова беларускае грамадства да таго, каб стаць дарослым. Ну, мне так здаецца, што людзі пачынаюць сталець, бо яны пачынаюць правільныя пытанні задаваць. Разумеете? Ну, я немножко по другому вектору хотел пойти. В общем, ну вот у нас, я не то, что к Беларуси привязывался, я про такой вот у нас есть страна, там какая-то уровень уже взрослости есть у людей, там они участвуют активно, и настал момент, не знаю, там поменять законы. Ну, вот такая вот ситуация. Я вижу, например, вот такие 3 варианта, как можно это делать. Первый, это мы на каком-то местном уровне выбираем таких кандидатов, которые вместе собираются в комиссию, обсуждают, вот, принимают законы, там, принимают его общий, дальше он там попадает на местное, возможно, они там меняются. Значит, вы меня слухали. Добро. Я еще второй пункт. Не, все правильно. Все пачынаецца ад лакальнай супольнасці людзей. Калі вось ёсць такая ініцыятыва, як ХАП, так, ці калі Алексей Лявончык там у свой час заклаў у 2017 годзе BuyHelp. Калі ёсць ініцыятыва, якую падзяляюць людзі, гатовы укладвацца сваімі рэсурсамі, сваім часам, сваімі фінансамі, гэта нармальна. Гэта зародкі грамадзянскай супольнасці і зародкі, уласна кажучы, супрацы, кааперацыі, салідарнасці. То, з чаго, уласна кажучы, пачынаецца любая супольнасць. А калі такіх супольнасцяў шмат, і гэтыя супольнасці ўрэшце-рэшт здольныя дамаўляцца, нягледзячы на тое, якія ў іх палітычныя погляды, гэта ўжо, па сутнасці, наступны крок для таго, каб ствараць агульнанацыянальныя інстытуты грамадзянскай супольнасці. Калі людзі перастануць сварыцца за грантавую падтрымку, зразумеюць, што не трэба арыентавацца, прабачце, ні на скандынаўскія фонды, ні на нямецкія нейкія фонды, а пачынаць зарабляць, а потым зароблена рабіць складкі. Вось гэта правільны шлях. Я заўжды лічыў, што мы дазрэем толькі тады, калі фінансаваць сябе пачнем самі. Разумееце? Дякую. Каб не працягваць дыскусію, можа, у кого яшчэ ёсць пытанні, і будзем скончваць потихонечку. Добрый день, мое имя Андрей. Есть такое питание по тым часах. Існуе меркаванне, што у 16 стагоддзі значная частка насельніцтва пераходзіла ў пратэстантызм, і шмат хто з элітаў, большай часткай, напэўна. І як на ваш погляд, і таксама існуе меркаванне, што многія з іх былі, ну, ці нейкая частка, не намінальнымі хрысціянамі, рэальна шчырымі. І як на ваш погляд паўплываў хрысціянскі пратэстанцкі светапогляд на фармаванне закону і, можна, і на іншыя галіны сферы грамадства? І адразу другое пытанне. Ну, я разумею, я якраз да гэта не дайшоў, але я, па-мойму, сёння ў лекцыі згадваў Гаральда Бермана і ягоную манаграфію «Фарміраванне заходняй традыцыі права». У яго ёсць другая частка гэтай манаграфіі, якая ніколі не перакладалася там на расійскую мову ці беларускую мову, менавіта пра ўплыў пратэстантызма на заходнюю правую традыцыю. Кніжка ёсць у PDF-е, свабодным доступе па-ангельску, можна знайсці, калі хто цікавіцца, могу параіць, пачытаць. Так вось, безумоўна, я бачу прамую сувязь з палітычнай актыўнасцю шляхты ў тых рэгіёнах, дзе былі вельмі моцныя пазіцыі пратэстантаў. Я бачу прамую сувязь паміж, можна сказаць, актыўнасцю палітычнай, грамадскай актыўнасцю тых людзей, якія вучыліся ў пратэстанцкіх нямецкіх
швейцарскіх і галандскіх універсітетах на другой палове 16-го, пачатку 17-го стагоддзя. Былі актыўныя католікі, былі актыўныя пратэстанты і былі актыўныя праваслаўныя, але калі ўзяць долю, ось хто з прадстаўнікоў якой канфесіі быў больш актыўны палітычна, то гэта, безумоўна, пратэстанты. І на прыкладзе Наваградскага павета гэта не толькі кальвіністы, гэта яшчэ антытрынітарыі. Быў вельмі моцны збор арыянскі ў Наваградку, і ось я магу сказаць так, што шмат хто з тых людзей, якіх я сёння называў, Махер Жгімонтавіч Сноўскі-Грауш, кальвініст, Андрэй Іванович Харатанович Вобрынскі, кальвініст, напрыклад, Васіль Зінкович Ціхінскі, антытрынітарый. Там цяжка назваць нават каго-небудзь з католікаў, якія б такія пазіцыі мелі сярод сярэдняй шляхты, і пры гэтым... Не, ёсць, канешне, я магу назваць. Александр Янович Хаткевич, арыстакрат, абараніў у Інгальштаце дысертацыю. Першая намінацыя, ніякіх урадаў не займаў, першая намінацыя ваявода Трокскі, другі свецкі сенатар дзяржавы. Раней, чым Ян Караль, яго родны брат, пачаў кар'еру, але так і памёр ваяводай Трокскім. Але пры гэтым неаднаразова выбіраўся соймым паслом, дэпутатам трыбунала ад Віленскай Наваградскага павету. Нават у яго там думкі былі царкоўную кар'еру пачаць, але ад гэтых думак адмовіўся. Разумееце, я б, разважаючы пра ўплыў пратэстантызма, вельмі моцны ўплыў. Вельмі моцны ўплыў быў яшчэ і таму, што людзі ездзілі ў заходнія універсітэты, слухалі там лекцыі, там друкаваліся і перакладалі і фінансавалі пераклад кніжак тут. Велізарны ўплыў работ Андрэя Воляна, напрыклад. Велізарны ўплыў перакладаў работ Юста Ліпсіуса. Прычым гэтыя пераклады на польскую мову фінансуюць. Чаму так? Таму што лаціна была мовай судаводства ў кароне. Лаціну ў кароне вельмі шмат людзей ведалі, тут лаціну ведалі горш. Але кожны ліцвін, ведаючы акрамя русінскай мовы ці беларускай нашым сучасным разуменні, акрамя літоўскай у рэгіёнах, такіх як Жамойц, ведаў польскую. І гэтыя пераклады былі папулярныя. Это не значыць, што выдаючы ў 1614 ці 619 гадах тэксты статута ўжо не па-беларуску, а па-польску, людзі цалкам адмовіліся ад беларускай мовы. Не. Працэс заняў шмат дзесяцігоддзяў паступовага выцяснення беларускай мовы з ужытку грамадскага і палітычнага жыцця. Гэта працэс, які расцягнуўся на стагоддзі. Ось я бачу яшчэ дамінаванне у 40-х гадах 16 стагоддзя старабеларускай мовы яшчэ ў перапісцы некаторых сенатараў ці радных паноў. Потым я бачу замену беларускай мовы на польскую ў палітычнай дакументацыі на зломе 16 стагоддзя, 17 стагоддзя. І толькі ў 30-х, 40-х гадах я бачу, так сказаць, паступовае выцяснення старабеларускай мовы, напрыклад, з дакументаў дзяржаўнай канцылярыі, калі іх доля становіцца значна больш. Разумееце? І, канешне, уплыў контррэфармацыі, тое, што сапраўды абмежавана была дзейнасць пратэстантаў пасля заканадаўчых актаў, прынятых у сярэдзіне 17 стагоддзя, гэта звязана было у тым ліку з войнамі са Швецыяй, з Расіяй, і тым, што сапраўды патэнцыйнымі калабарантамі пачалі лічыць пратэстантаў і праваслаўных, якія ўжо ў той час былі ў меншасці у параўнанні з католікамі і уніятамі. Але гэта было ў сярэдзіне 17 стагоддзя. А ў 70-х, 80-х гадах 16 стагоддзя доля пратэстантаў у складзе сената Великага княства Літоўскага перавышала 70%. Гэта лічбы, які даваў Генрых Рулевіч у сваім адмысловым артыкуле. Уявіце сабе, абсалютная большасць сенатараў Великага княства Літоўскага былі кальвіністамі. І нават некаторыя былі лютэранамі, як Тальваш ці Агрыпа. Так, сябры, давайте тады яшчэ одно пытанне і будзем скончваць. У вас будзе магчымасць яшчэ прыватна дадаць пытанне. Плюс яшчэ, глядзіце, мы гнуткія вельмі, наш праект «Кава з гісторыкамі» гнуткія,
Там у нас есть сторонки белорусского молодого хаба в Фейсбуку, есть в Инстаграме, есть в Телеграме сторонки, і під зустрічами, які вже пройшли, ті, які будуть, ви можете задавати свої питання. Ми їх будемо збирати разом, і, наприклад, другої частки зустрічі, коли історики зберуться, у нас вже будуть ніякі питання, які вони просто розміркують поміж собою і одразу відкажуть. Тому до вас така просьба на будущее, просто можете одразу вже зараз, сьогодні, хто не поспів задати, ніякі думки є, вже формувати свої питання і задавати їх на сторонках белорусского молодого хабу у соцсетках. Ну а ми зараз апошнє питання і будемо скончувати сьогоднішню зустрічу. Добрый день, меня зовут Ганна, и я хотела задать питання на темат сьогоднішньої історії. Недавно Павел Латушко об'явив об ідеї створення ураду у вигнанні. І я хотіла спитати, наскільки така інституція може повпливати на ход нашої історії зараз, чи є якийсь сенс у цьому раді? Дякую. Дякую за питання. Зараз, секундочку, ще так само для наших присутніх, і хто буде глядати нас по відео, скажу, що питання можна задавати не тільки по темі. Коли ви хочете почути міркування від істориків, які паралелі провести, так само, звісно, задавайте таке питання. Ну, а зараз відказ. Ну, сенс є завсёды, питання, що за це тримається. Для того, каб гаварыць пра ўрад выгнання, трэба запытацца, а ці былі прэцэдэнты таго, каб урад, які не меў улады на тэрыторыі дзяржавы, раптам абвясціў сябе ўрадам і выгнання. Як ствараюцца ўвогуле ўрады? Што раней? Стварэнне Беларускай рады, напрыклад, Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, ці стварэнне, уласна кажучы, Рады міністраў Беларускай Народнай Рэспублікі. Калі мы згадваем падзеі 1918 года, то сапраўды, як ствараліся органы легітымныя Беларускай Народнай Рэспублікі. Па-першае, Беларуская Народная Рэспубліка была абвешчана ў Менску. Так? Яна была абвешчана на пашыраным пасяджэнні, калі каптаваныя былі ў радыусе беларускага з'езда прадстаўнікі нацыянальных меншасцяў, палітычных партый, там земстваў, памятаеце, так? І ствараецца па сутнасці часовы орган улады прадстаўнічай і заканадаўчай, правильно? А ўжо потым ствараецца орган, які прэтэндуе на тое, каб быць органам выканаўчай улады, Рада міністра. Яны ўсё роўна на той час не здолелі захаваць адзінства, памятаеце, хтосьці арыентаваўся на Літву, хтосьці на Польшу, у выніку у нас 2 рады было, 2 ўрады было ў выгнанні. Памятаеце? А потым была канферэнцыя 25-го года, і рада таксама не было адзінства. Крычэўскі захаваў традыцыю рады БНР, а ўрад Цвікевіча свае паўнамоцтвы БСР аддаў. Разумееце, правильно кажа Віця, можна, ведаеце, назваць сябе кім заўгодна. Пытанне, дзеля чаго? І што, якую мэту мы ставім? Разумееце? Я б сказал так. Калі вы хочаце у мяне спытацца, у меня вялікія прэтэнзіі да тых людзей, хто назваў сябе лідарамі нацыянальнымі і дэ-факта імі быў на жнівень-верасень 2020 года. Это моя позиция. Палітычнага досведу у гэтых людзей не было. А зараз трэба, спачатку прааналізаваць сітуацыю, а потым дзейнічаць у патаеднасцю з ёй. Тыя людзі, якія такія важныя пытанні ставілі, ну, напрыклад, як Мацкевіч ці Вадалажская, зараз таксама знаходзяцца дзе? Чакаем суда над філосафамі, над сацыёлагамі, над палітолагамі. Некаторыя яшчэ могуць разважаць, але
давайте так. Я пакуль не бачу у палітыкаў жадання, прабачце, сесці за один стол і паговорыць сур'ёзна. Я уважліва слухаю усіх тых людзей, каго вы называеце, і хто учора быў у эфіры разам з намі Еўрарады. І пакуль жадання у палітыкаў сесці і празмаўляць, што рабіць, я не бачу. Ведаеце, я яшчэ адзін крытэрый прывяду. Ведаеце, трэба заўжды рабіць своечасова. Вось, прабачце, нават у тым самым інтэрв'ю, на якое вы спасылаецеся, спадар Латушка прывёў прыклад, што ён гэтую ідэю прасоўваў з верасня 2020 года. З верасня 2020 года, выбачаюся, падпісана, наколькі гэта гучала, было падпісана рашэнне спадарні Ціхановскай аб стварэнні ўрада, ўжо, я дакладна, на жаль, не памятаю, але ўжо тыдні 2-3 мінула дакладна. Ведаеце, самы вельмі часта ў гісторыі такі, самы горшы варыянт – гэта заявіць аб намерах і нічога не рабіць. Вось гэта самы горш. Лепш тады і не заяўляць нічога. Ну і гэта вось такая памылка, што дэкларацыя – гэта дэкларацыя. Мы ўспаміналі, дэкларацыі бываюць і міжнародныя, як вось мемарандум. Гэта самы горшы шлях. Патрэбна ці рабіць, ці не рабіць. Але спыняцца на паўшляха, горш нічога няма. Тады на гэтым сёння скончым сустрэчу з гісторыкам. Сёння у нас быў Андрей Радаман, спікер. Другой палове былі гісторыкі Віці Якубаў, гістарычны маршалак, Мікола Волков і Андрей Мацук. Дзякую вам, што прыйшлі. Глядзіце за нашымі навінамі ў соцсетках. У наступную суботу зноўку будзе наступная сустрэча. Хто там будзе? Хіба што Віктор Якубаў, да, з тэмай? Да, склад трошки зменіцца, застаецца лепшая палавіна ў выглядзе Віктора і Міколы. На 3 тыдні, на жаль, гэта, не на жаль для кагосьці, бо мы не толькі тыя гісторыкі, якія ведаеце у тэлебачанні 20 гадоў ужо расказваюць, а вы ведаеце, у архівах кажуць дакументы па-іншаму. Вось мы якраз выязджаем на архіўныя даследавання, таму реально 3 тыдні будуць, як я ўжо казаў, лепшая палова тут адбывацца за ўсіх. Я мяркую, можа да калег далучыцца яшчэ ў якасці людзей гатовых абмеркаваць тое, што яны будуць гаварыць Анатолий Вялікі. Мы яго прасілі таксама далучыцца да нас. Можа, Владзімир Лобач завітае і прыме ўдзел у дыскусіі. Таму тут все роўна будзе чалавекі 4, але дакладчыкаў, канешне, пакуль вы будете слухаць наших калег Міколу і Віктора. Дзякую тады, сябры, вялікі за сустрэчу.